Добрый вечер. Зараз нешта занадта яскравая гульня была. Зараз. Ну, в принципе, нормально. Мне падаецца. Яно неяк дзіўна HDR показывала. Добрый вечер. Добрый вечер. Сёння пятнічны стрым. Сёння мы гуляем у то, што было абрана на галасаванні. А у галасаванні перамагла Mass Effect 2 за героя. У чым асабістасць за героя? Мы будзем спрабаваць быць максімальна гераічным. Усе рэплікі, у мяне не будзе выбару ў гэтым сэнсе. Усё, што будзе гераічным, мы будзем рабіць гераічна. Усё, што злачынцы, мы ўсіх злачынцаў пераможам. Вось, але калі на наступны раз у нас пераможа не герой, а злачынец, то раптоўна на наступным стрыме можа адбыцца біполярачка, і наш герой пачне паводзіць сябе зусім супрацьлегла таму, як ён паводзіў сябе дагэтуль. Вось, паглядзім, як на гэта адрэагуе гульня. Я не ведаю, як она насамрэч працуе ў гэтым сэнсе. Вось. Сёння пачынаем, давайте яшчэ кароткая ўводная яшчэ частка, можа, на хвілінку. Я гуляў у Mass Effect 2, але я яе не прайшоў. Я не прайшоў яе ў асноўным з-за бойкі. Пры гэтым у першай частцы мне бойка тады вельмі спадабалася, бо я пазнаёміўся з Mass Effect'ам тады, калі мне жадалася хацелася больш партыйнай РПГ класічнай, чым экшена. Ведаеце, экшена ў мяне тады хапала розных Call of Duty і іншага. А вось хацелася час ад часу пагуляць у партыйную плюс-мінус класічную РПГ. Mass Effect 1 больш нагадвае ў гэтым сэнсе. Mass Effect 2, ён больш нейкі ўсё ж такі шутер і экшен, чым РПГ ў гэтым сэнсе, канкрэтна ў баявой сістэме. Вось, таму першы Mass Effect я прайшоў некалькі разоў, полностью вычытаў увесь кодекс, выканаў усё, што магчыма ў гульне, а Mass Effect 2 я нават не скончыў. Я зрабіў 10 3-4 спробы. Я не памятаю сюжэтам, я памятаю толькі самы пралог другога Mass Effect'а. Я прыблізна памятаю сюжэт першага, збольшага, ну, шмат гадоў ўжо ўсё ж такі прайшло. Вось. Таму я зусім губляцца не буду, але зноў жа, ну, штосьці я магу і падзабыць. Вітаю, Рэгана, добрый вечер. Вось, поехали. Наш герой Шепард готовится. Так. Трэба абраць. Можна заімпартаваць персонажа з Mass Effect 1, але яго у нас няма. Мне ж няма яго, так? У мяне яго літаральна, ну, яго просто не будзе. Вось. Мужчына альбо жанчына? Важное пытанне. Мне больш падабаецца ў Mass Effect канкрэтна, літаральна я рабіў мой першы Шепард, і мае наступныя два Шепарды былі мужчынамі і літаральна выглядалі адзін у адзін, як на вокладцы. Мне не падабаецца знешні выгляд Шепарда стандартнага, ну, я не вялікі фанат лысых мужикоў, вось, але ўсё ж такі ён неяк вось трапны, ну, у сюжэт, у гісторыю, не ведаю чаму. Вітаю, Санэл. Такі удалы герой для баевіка. Трэба нешта новае? Ну, глядзі, у нас яшчэ людзі пакуль падзбіраюцца. Ось, я тады буду ствараць. Я ствару мужчынскага персонажа. Ось. Наконт выгляда яшчэ не ўпэўнены. Паглядзім, што можна зрабіць. Але я хутчэй за ўсё ствару ўсё ж такі Шепарда такога стандартнага з вокладцы. Так, складанасць бойкі стандартная, аўталевелапа нам не патрэбна, субтытры патрэбныя. Так, выкарыстанне сілы атрадам і аўтазахавання, няхай усё так застаецца. Shepard did everything right. More than we could have hoped for. Commander Shepard uncovered the truth. And still, it's not enough. We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. But they're sending him to fight Geth. Geth. We both know they're not the real threat. The Reapers are still out there. And it's up to us to stop them. The Council will never trust Cerberus. They'll never accept our help, even after everything humanity has accomplished. But Shepard, they'll follow him. He's a hero, a bloody icon. But he's just one man. If we lose Shepard, humanity might well follow.
Then see to it that we don't lose him. Зараз накидываецца сюжэтаў. Я яшчэ раз павяду, пра што у нас галоўны сюжэт, скажем так, першай часткі, і адкуль мы працягваем другую. Таму што гульня напрамую працягвае першую частку, увогуле без такога уводнай часткі амаль не будзе, карацей. Disengaging FTL drives. Emission sinks active. Board is green. We are running silent. We're wasting our time. 4 days searching up and down this sector, and we haven't found any sign of Geth activity. Добрый вечер, Вячеславич. 3 ships went missing here in the past month. Something happened to them. My money's on slavers. The Terminus system is crawling with them. Picking up something on the long-range scanner. Unidentified vessel. Looks like a cruiser. Doesn't match any known signatures. Cruiser is changing course. Now on intercept trajectory. Can't be. Stealth systems are engaged. There's no way a Geth ship could possibly... It's not the Geth. Brace for evasive maneuvers! Presley! Kinetic barriers down. Multiple hull breaches. Weapons offline. Somebody get that fire out. Shepard! Distress beacon is ready for launch. Will the Alliance get here in time? Я беру цены... Давайте так, я зараз... я нават на паузу не могу поставить. Ну давайте у самый трагічны момант напружаны. Дарэчы, трэба гук праверыць. Гук нормальны, мне падаецца, нормально мне будзе чуйна, можа крыху працішу. Дык вось, давайте крышачку. Я не буду полностью зараз увесь сюжет рассказывать, я буду по крыху. Але мы гуляем за Шепарда. Ён літаральна герой чалавецтва, таму што ў першай частцы ён раскрыў праўду аб тым, наколькі кабзда ўсім расам у гэтай галактыцы. Галактыка, мы ў будучыні. Галактыка аб'яднаная з рознымі расамі, хоць і канфліктуючым паміж сабою, але маюць агульнае месца, скажем так, кіравання, маюць агульны флот і, скажем так, ну, цалкам плюс-мінус у балансе. Вось. Але справа ў тым, што самае зараз супер спойлеры для першай часткі, для тых, хто не гуляў, вы бачыце, для вас зараз будзе ўсё расказана. Справа ў тым, што літаральна існуе раса робота-машын, там біямашын, якія толькі займаюцца тым, што даюць галактыцы вырасці, распаўсюдзіцца, распладзіцца, ну, жывым істотам там, а потым прыязджаюць і літаральна іх усіх забіваюць. Знішчаюць амаль да нуля, а потым працэс пачынаецца зноў, а яны ўходзяць у анабіоз за межы галактыкі. Вось. Гэтыя істоты называюцца рыперамі. Зараз першая частка скончылася на тым толькі, што ну, мы змаглі спыніць, скажем так, запаволіць рыпераў да таго, як яны з'явяцца ў гэтай галактыцы. Яны прыйдуць, і гэта будзе кабзда. Вось. І пакуль гэта не адбылося, Шепарда адпраўляюць, ён герой увогуле галактыкі, яго адпраўляюць шукаць там, ну, у сектар роботаў. І вось зараз, пакуль мы там шукалі, спрабавалі супраціў гетаў спыніць, геты на баку гэтых біямашын. Вось, мы па нам стрэльнулі з невядома якога карабля, і мы ў праблеме, скажем так. Так. Яны прыедуць абавязкова. Вось. Альянс гэта якраз такі аб'яднаная, скажем так, галактыка. Пілот нашага карабля Джокера, і ён не можа хадзіць. Яго вельмі слабыя ногі.
Ось, і тому за ім відправляється зараз Шепард. А Ліару Соні, одну з команди Шепарда з першої частки, він зараз відправив, каб вона допомагала з евакуацією. Everybody in! Go, go, go! Карабель, на якім ми знаходимося, гэта супер-пупер караблей. Найлепшы карабель у Альянса, што толькі ёсць, незаўважная Нармандыя, якую амаль немагчыма знайсці ўвогуле ў космосе. Спецыфічныя тэхнічныя характарыстыкі ў яе і канструкцыя вельмі незвычайная. Але вось іх знайшлі. О, кіраванне мне далі. Бяжым до пілота. Так, тут заблокавано. Па Нармандыі можна было хадзіць на працягу першай часткі, таму, в прынцыпе, тым, хто гулялі ў першую частку, яны... Абзда, так? Ні халеры у нас няма. Те, хто гулялі ў першую частку, яны літаральна ведаюць кожны, ну, што дзе знаходзіцца ў гэтым караблі, і вось зараз гэты карабель літаральна на нашых вачах разваліваецца. Супер-пупер карабель, які ты вельмі шануеш на працягу ўсёй першай часткі. Джокер павінен быць там. Come on, Joker. We have to get out of here. No, I won't abandon the Normandy. I can still save her. The Normandy's dead. Just like us, we don't get the hell out of here. No, we just have to... Oh no. They're coming around for another attack. Watch the arm. Большая частка каманды выратавалась, пры гэтым Шепард не выратаўся. І гэта сам пачатак другого Mass Effect'а. Так, мы памерлі. Гейм овер. Так, Mass Effect Genesis — гэта інтэрактыўны комікс, які падсумоўвае падзеі першага Mass Effect'а. Калі вы прапусціце гэтую опцыю, то Шепард будзе выкарыстоўвацца дэфолтная гісторыя Шепарда. Давайте тады скарыстаемся гэтым інтэрактыўным коміксам. Я жадаю нейкія выбары адзначыць для нашага бэкграунда, бо мне вельмі падабалася ідэя, што можна пераносіць захаванні, і тут можна імпартаваць персанажа з першага Mass Effect'а ў другі. Але ж у мяне няма праходжання захавання нейкага з першага Mass Effect'а, таму зараз проста натыкаем у коміксе. Не паспелі нікога зарамансіць. Дык гэтага Джокера зарамансілі. Мы Джокера выратавалі ў апошні момант. Так, комікс. Комікс будзе расказваць, як бы гісторыю, але я вам ужо прыкладна распавёл. Вы проста, можа, візуальна пабачыце, і яшчэ дадатковыя дэталі тут будуць. Of course it's routine. You haven't done anything yet. It's everything that happens along the way.
The choices you make, the paths you choose, that turn the routine into anything but. Of course, that's how it started. A routine mission, answering a distress call. And look where that got me. We were testing out the Normandy, Captain Anderson's new ship, when the distress call came in. An Alliance patrol on Eden Prime had been attacked. They'd seen something they couldn't explain. Это подея першей Whatever частки. it was. Калі коротко, я зараз оверлеем, наверное, буду расказваць, таму што вы ўжо для тых, хто ведаюць, ты ведаюць, а тых, хто не ведаюць, тым трэба распавесці. Яны, пачатак першай часткі быў у тым, што яны высадзіліся на планету і тэставалі вось гэтую Нармандыю, якраз такі карабель, супер-пупер свой карабель. Яны павінны былі проста праверыць, што там адбываецца, міма праляталі там нейкі сігнал прыйшоў з планеты. Яны павінны былі праверыць, проста як на патруле знаходзіліся. Гэта была першая місія яго. І ў выніку там усё пайшло не так, усё пайшло дрэнна. Там яны пабачылі карабель, які, ну, ў прынцыпе, і з'яўляецца не караблём, а і з'яўляецца адным з гэтых рыпераў. Супер расы, якая будзе забіваць усіх. Ну і ў выніку яны яшчэ знайшлі там першага, ну, здрацу, які працуе на гэтых хлопцаў. Ідэя рыпераў была ў тым, каб збіраць інфармацыю поўнасцю аб усе артефакты старажытнай расы, якая была у гэтай галактыцы. Гэта старажытная раса была знішчана поўнасцю рыперамі. І каб гэта інфармацыя не трапіла ў рукі ўсіх іншых, рыперы і адправіліся, каб спыніць як бы знаходжанне гэтага маяка, інфармацыя ад старажытных гэтых і так далей. Ну, вось. Далей асноўны сюжэт будзе круціцца, у першы час і круціўся якраз такі наконт таго, што гэта была за халера, хто гэта, чаму здраднік там такі здраднік, палітычныя разборкі розныя і вызначэнне ў выніку галоўны сакрэт усей першай часткі, што ўсім каб зда. Насамрэч, нават цытадэль, цэнтр ўсёй галактыкі, і нават яна з'яўляецца проста часткай плану рыпераў па знішчэнню гэтай галактыкі. Вось, яна, гэтая цытадэль спецыяльна зроблена, каб аб'ядноўваць якраз такі цывілізацыю, і потым з'яўляецца таксама і маяком, на які яны потым скочуць літаральна гэтыя рыперы, і з яе пачынаюць знішчэнне усіх жывых форм. Зараз апісанне сяброў нашых пакрыху будзем. Я лепей буду расказваць пра персонажаў, калі мы іх зноў сустрэнем. Бо зараз гэта не вельмі важна. It was his intel that led to a fugitive with incriminating evidence on Saren. The fugitive turned out to be an energetic little Quarian named Tally. A tech expert with a knack for hacking, she'd procured some information on Saren. Evidence that proved Saren was dirty. Tally's evidence proved that Saren was responsible for the massacre on Eden Prime, and that the immense warship we'd spotted was in fact Saren's flagship. But it went much further. Saren was trying to find a way to bring back a race of sentient machines from dark space. Machines allegedly responsible for cleansing the galaxy of all organic life. These Reapers were blamed for wiping out all life 50,000 years ago, including the Protheans, then disappearing back through the mass relays to dark space, leaving no trace they'd ever been. That explained why Saren was after the beacon, and it made some sense out of my visions. But not much else. We couldn't convince the Council that the Reapers were a threat, but they agreed Saren had to be stopped. They stripped him of his Spectre status and gave me the honor of becoming the first human Spectre. My first task? Bring down Saren. Anderson decided to stay behind, giving up his ship, the Normandy. He told me I would need it more than he would. He also pointed me in a direction. Liara, a Prothean expert, adept in biotics, and maybe most importantly, daughter of Benezia, Saren's top lieutenant. And like most Asari, as beautiful as she is intelligent, and born with a unique ability to meld with other species. Liara was able to help me decipher some of the vision the beacon had given me. Nothing concrete, but it gave me some clues. And a new appreciation for the Asari. Her technique for accessing my vision was unexpected, but not at all unpleasant. Ashley was a little concerned about the connection I shared with Liara. As commander, I knew either relationship had the potential to interfere with the mission. Так.
Глядзіце, якая справа. То зараз у нас будзе выбар, з кім мы рамансілі ў першай частцы з двух дзяўчынак. Патэнцыяльныя жаночыя персанажы, з якімі, ну блин, выбач, Гарус пакуль яшчэ... А я вось не ведаю, магчыма рамансіць Гаруса, калі ты мужчынскі персанаж? Мне падаецца, немагчыма, не? Вось. Гарус круты, але ж за мужчынскага персанажа яго, па-мойму, увогуле не парамансіць. Могу памыляцца. Перагульмай. Ну, ужо мужчынскі. Дык вось, сярод дзяўчынак ёсць два персанажа жаночых. У першай частцы ў камандзе гэта Ліара Соні, гэта з расы, вельмі асабістая такая раса, у сэнсе таго, што яны усе жаночыя, як бы жаночыя, але як бы не блин, гэта складана сказаць. Карацей, гэта раса, якая можа узаемадзейнічаць сексуальна з любой расай іншай у галактыцы. Вось, насамрэч, там ёсць жудасныя трошкі тэорыі наконт таго, што насамрэч яны для кожнай расы выглядаюць прывабнымі. Яны проста насамрэч неяк падманваюць зрок у любой расы, каб выглядаць максімальна сексуальна для патэнцыяльных партнёраў. І яны пладзяцца такім чынам, каб перамешваць свой генатып з усім магчымымі. Пры гэтым маюць моцныя месіянічныя здольнасці. Там нешта дзікаваты такі лор з імі быў. Вось. І Эш, гэта якраз такі Эшлі з каманды Нармандыі, якая дапамагла, ну, якая была на першай планеце з маяком. Вось. Я не памятаю, каго я рамансіў. Я рабіў некалькі праходжанняў, таму я ўпэўнены, што рамансіў абодвух. Mass Effect ремейкнули ў нармалёвую гульню, у візуальную навелу. Ну, літаральна. мы зараз толькі пачынаем другі Mass Effect, а пачынаецца ён з візуальнай навелы. Давайте Ліара няхай будзе. I told Liara about how I felt. Apparently she'd felt it too. But we agreed we wouldn't let it get in the way of our mission. Finding Saren. Thanks to Liara's help. Мы зараз у коміксе абіраем выбары, якія былі ў першай частцы, потому што захавання ў мяне ад першай часткі няма. А спецыяльна для гэтага праходзіць першую частку, каб на стрыме пагуляць. Гэта не хутка. Яна даволі доўгая. I tried to reason with Benezia, but Saren had indoctrinated her. He had somehow acquired the ability to control people's actions and wills. Benezia wouldn't surrender, and Liara was forced to watch her mother die in her arms. And I was left with an angry, dangerous Rachni queen to deal with. She claimed her drones would do no harm if I released her. But the Rachni had terrorized the galaxy before. Так, ось гэта наконт каралевы Ракні я ўвогуле не памятаю, шчыра. Хутчэй за ўсё. Каралева Ракні сказала, што, ну, гэта істота сказала, што яна не будзе нападаць на галактыку, калі мы... Я таксама рамансім, а давай, мы ж герой, карацей, мы ўсіх ратуем. Мы сёння герой, таму абавязкова мы выратавалі яе. Мы ўсіх выратоўваем. Нават тых, хто раней знішчаў галактыку. I couldn't do it. I wouldn't doom an entire species for past sins. And the Queen was true to her word. She left and took her army of drones with her. With Saren's top lieutenant dead, he was quickly running out of time and places to hide. I tracked him down at his base on Vermeer, but we soon learned it was more than a base of operations. It was a breeding ground. Saren was breeding an army of Krogan. He'd found a cure for the genophage, a disease inflicted on the Krogan to prevent them from breeding and taking over the galaxy. But the Krogan Saren was breeding were slaves, mindless beasts that obeyed Saren's will. I had to destroy the base, and all its research. Rex disagreed. Violently. Rex wanted the genophage cure for his people. I tried to convince him to help me destroy it, that these Krogan weren't real. But he wouldn't back down. Так, варыянт забіць Рекса. Я памятаю, што яго ратаваў. Карацей, там канфлікты яшчэ ёсць. Яго романсім. Так, і яго романсім. Там мы ратуем. Fortunately, Rex is smarter than he looks. He realized this wasn't the way to help his people, and that Saren was the real threat. When we finally got to the center of the base, I realized just how close Saren was to completing his plan. He was already in communication with the Reapers. Sovereign, Saren's flagship we'd all assumed was just a ship,
was a Reaper. It spoke to me, threatened me. I could feel the menace it had for every living thing. It wanted me dead. It wanted us all dead. And I knew it was capable of doing just that. What I couldn't understand was why Saren would help it. But there was no time to think about it. Sovereign knew where we were. We had to destroy the base and get the hell out. I split up my team in 2 squads, sending Ash with one and Caden with the other as a distraction. Ось зараз саме буде вибір, хто помре з 2 людей у нашій команді. Тому обов'язково вибір, ти не можеш подвергнути його. I stalled him to make time for my team. And in talking to him, I realized the truth. It wasn't Saren who was indoctrinating everyone. It was Sovereign. The Reaper. And Saren was in deeper than all of them. He tried to convince me he was still in control. Said he found a way to reduce the Reaper's influence, but he was kidding himself. На, це мідімо Or правиться, believing the 500, lies дякую, Ріки. Sovereign was telling him. Before I could convince him to stop, he ran, leaving me just seconds to extract my squad mates. I tried, but I wasn't fast enough. Так, ми вирятували альбо Кейдена, альбо Ешлі. У принципі, глобально, гэта ўплывае толькі на романс. То бок, у вас може бути роман з Ешлі, і ви альбо, у вас там літаральний вибір, альбо одного вирятувати, альбо другого, ніяк або двох, ніяк немагчыма. Ось. Я ратаваў, у розных праходжаннях розных ратаваў, гэта не шмат на што ўплывае да канца гульні, глобальна. Я не ведаю, ці ўплывае гэта ў наступных частках, але я часцей ратаваў Эшлі, так што давайте сейф Эшлі. Caden was a good man and a great soldier, but I had to choose, and I chose Ash. That was the last time Saren would slip away from me. I knew then, the next time we met, one of us would die. With my team mostly intact, we chased Saren and his army to Ilos, a long-lost planet that had once belonged to the Protheans. As we prepared for what we knew would be a desperate fight, I spoke to my crew. We were just one ship, against Saren's growing army. I assured them all that despite the odds, we could defeat him. Liara saw through my words. She knew I was hurting after Caden's death. She could sense my doubts. We both knew this mission could be our last. Until that moment, we'd put our feelings aside for the sake of that mission. But why wait? We gave in to each other, and it was perfect. While it lasted. We arrived on Ilos, close behind Saren. Once on the planet, we discovered a Prothean databank that helped me put the final pieces of my vision together. The Reapers had come 50,000 years ago, and every 50,000 years before that, each time purging the galaxy of life. The Protheans had fought and died, like every species before them. But a few survived long enough to leave a parting gift. The Protheans had discovered that the Citadel was the key to controlling the mass relays. By sabotaging the Citadel, they found a way to close the relays to dark space, slowing the Reapers' return, giving us the time we needed to find a solution to stop the Reapers once and for all. Saren knew this. He was leading his army to take control of the Citadel and re-establish the relays to dark Проходимо space, Mass Effect 2, протягуємо. bringing the waiting Reapers here to destroy Тут us all. накидывается вся история We полностью. followed him to the Citadel. У самых мелких деталях. It was intact, Глобально but heavily damaged. нічого з гэтага не He caught супер the важно Council fleets by surprise, для and they were історії. only now regrouping. Ну, якби я не важний, але мені подається, There was little якби hope the fleets could літерально counterattack with enough занадто strength to take back the подробязно. Citadel. But Saren was done running, and I was done chasing him. As the Alliance and Citadel fleets Тому battled що, Saren's наприклад, army для чоловіка, outside, який не знайом I з cornered the першою dirty часткою, bastard in the запомнити Citadel усі гэті tower деталі, які front, зараз нам перелічуються, це He просто died немагчыма. believing that the Reapers would save him. As I fought to regain control of the Citadel, the Council's flagship, the Destiny Ascension, fell under attack. Despite Saren's death, Sovereign and Saren's army continued to fight. The Council was aboard the Destiny Ascension, and they were requesting assistance. But I knew in order to help them, I would have to put our Human Alliance fleet in jeopardy. Блін, я можу зараз помилятися. Ви зараз, якби, вибір вирятувати гэта самае, Раду галактычную, альбо ахвяраваць ёю. По-моему, я калі ратаваў, там
у пэўны момант, скажем так, я ж некалькі праходжанняў рабіў. У адным з праходжанняў я прадзяўбаў раду, у адным з праходжанняў я выратаваў раду галактычную, але яшчэ было нейкае трэцяе. Скажем так, калі выратаваць раду, то як бы у адным праходжанні ў мяне было так, што нашаму флоту чалавечаму кабзда, ну літаральна флот амаль увесь знішчылі, таму што мы падставілі флот літаральна пад гэта. Вось, а ў другім праходжанні я нягледзячы на тое, што я яго выратаваў, я ў той жа момант і флот сабе пакінуў. Пра гэта нічога дрэннага не казалася, што з флотам усё нармальна. Я вось нешта такое згадываю, памятаю, што момант з ратаваннем рады нейкі дзіўны трошкі. Ён мае некалькі выхадаў, альбо можа меў баг, можа я амаль на выхадзе прагуляў першую частку, там можа быць я нейкі баг злавіў нават у адным з праходжанняў. Вось, давайте ратуем раду, няхай будзе. They represented the hearts and minds of the galactic community. Without them, the fleets would be in disarray. Even with the Citadel back in my control, Saren defeated, and the Normandy leading the combined galactic fleet, the battle against Sovereign, a single Reaper, was relentless. It took the combined fleets of humanity and the other races, but in the end, Sovereign fell. But the costs were immense. While humanity's efforts in the war earned us our first seat on the Council, it was a hollow victory. The Reapers were still out there. I knew the fight was far from over, but as the one who'd led the fight against Saren, I was given new responsibilities. The choice of humanity's first counselor was left for me to decide. On the one hand, Udina, the lifetime politician. Ruthless and ambitious, he would easily navigate the political landmines that would soon be put in front of him. The other choice, Captain Anderson, the career soldier. Tough but fair, but a friend, and someone I could trust. Both great leaders in their own right. Каго я тады выбраў? Вось гэта складаны выбар, я не памятаю. Мы там з-за таго, што чалавецтву дапамагло увогуле адбіцца ад атакі Ріпера, аднаго карабля Ріпераў, толькі аднаго. І то атрымалася, ну і ўвогуле жывы карабель, гэта ёсць Ріпер. Вось. То атрымліваецца, мы абралі аднаго з нам знаёмых людзей на месца ўраддзе, таму што ў раду пусцілі людзей толькі дзякуючы таму, што літаральна чалавецтва выратавало галактыку, скажем так. Ну і калі шчыра, Шэпард адзін літаральна ўсё зрабіў. Вось. Большую частку ўсяго. І на выбар было два. Капітан Андерсон, які узначальваў Шэпарда перад гэтым, і Удзіна, які прафесіянальны, ну, палітык, карацей, уже даволі даўно. Абодва ты яшчэ дзеды і, ну, у прынцыпе, у пэўным моменце такі, ну, Шэпард, слухай, мы халера ведае, як табе дапамагчы, ідзі і сам разбярыся з усім гаўном. І я такі, ну, дзякуй нахрен. Ратуй галактыку ў першай частцы, і яны абодва, ну, не вельмі карысныя апынуліся. Не памятаю, каго абраў. Давайте, не ведаю, Удину. I didn't much like Udina, but sometimes you need a pit bull on your side. Someone willing to be the bad guy, for the sake of the greater good. The war was over. The threat had passed. In time, the Council would rebuild itself. The Citadel could be repaired. Even the pain of lost friends would fade. But none of that mattered if the Reapers were still out there. And if they were all as powerful as Sovereign, we had to find a way to stop them. I had to find a way. I gathered my crew, took my ship, and went in search of answers. Officially, the Council would only say I was assigned to cleanup duty, rooting out any remnants of Saren's army. Just another routine mission. Ну, в прынцыпе, на гэтым моманце скончваецца як бы першая частка, і мы загінаем вось у пралогі, які быў перад гэтым, да комікса. Даволі дзіўна ставіць комікс у гэтым моменце. Commander Shepard has been recovered. The Lazarus Project will proceed as planned.
Як гэты шлях праходзіць злыдзень, дамаўляецца з рыперамі? Не, злыдзень проста паводзі сябе як мудак, але выратоўвае галактыку. Вось уся розніца. Сварацца нахрен з усімі і ратуй галактыку. Так, проект Лазар. Першае імя. Так. Джон Шепард, я пакіну стандартнае. Няхай будзе... Я пакіну літаральна... Хутчэй за ўсё, я пакіну яму і знешні выгляд стандартны. Нейкая падробка, а не шлях злыдня. Ёсць трошкі, ёсць трошкі. Так, Quick Start Mail, давайте... Custom Mail. Мы налады зробім. Выгляд. Давайте паглядзім, што выгляд можа зрабіць. О, господи. Просто бы здарылася Шепарда. Можна рандомныя мне варыянты просто накидаць? Неяк, ведаеце, можа я абраў літаральна стандартны выгляд Шепарда, таму што я звычайна як раблю. Вось. Гэта... Я просто абіраю звычайна з пресетаў нешта, што мне падабаецца, адзін, і можа быць трохі яго дакручваю. Але ведаеце што? Неяк... Вяртня нейка атрымліваецца. Могу назад вернуцца. Custom Mail, окей. Custom Appearance. Нават дэфолтнага зараз няма. А можна мне дэфолтнага Шепарда вярнуць? Я бы яму хаця б фрызуру абраў. Ну, Шепард. Ёпраст. Трэба было жаночы. Ну, гэта ўжо даволі даўно было. Нам тады ўвесь комікс далей чакаць. Блин, а я жадаю... Можна мне стандартнага дэфолтнае? Вось. Блин. Я не магу абраць зараз кастомны, каб перанесці вось са стандартнага Шепарда. У мяне такой магчымасці няма. Мне патрэбна поўнасцю наладзіць Шепарда з нуля. Маглі бы вы сярод гэтых пресетаў паставіць стандартнага Шепарда? Ну. Ну вось так яно будзе. Давайте, караце, не, давайте просто дэфолтнага Шепарда, няхай ён будзе як будзе. Усё роўно большую частку часу мы будзем шлем насіць. Так, клас. Салдат. Гэта, калі што, таксама, скажам так, кананічны клас Шепарда, просто салдат без ніякіх суперздольнасцяў. Так, наконт суперздольнасцяў. Увогуле, тут ёсць як бы псіоніка ў гульне. У яе ёсць нават тлумачэнне. Увогуле, гэта ўсё пабудавана на эфекце масы. Гульня называецца мас-эфект, і гэта галоўны, скажам так, рухавік тэхналогіі і сюжэта гульні. Таму ён не абавязковы, разбірацца, як ён працуе, не абавязкова, але літаральна гэта кантроль масы. Ну, там поўнасцю перасоўванне, зніжэння масы, павелічэння масы. За гэта можна разганяць аб'екты на высокую хуткасць. І дзякуючы яшчэ гэтаму жа эфекту, у людзей могуць адчыняцца як бы здольнасці, як бы псіянічныя, скажам так. Магчымасць кантраляваць масу у аб'ектаў, выкарыстоўваючы проста розум, скажам так. Што не зусім звычайна, і там яшчэ імпланты павінны выкарыстоўвацца, наколькі памятаю. Калі я правільна лор памятаю, то гэта робіцца яшчэ з карыстаннем імплантаў, яны ў выніку могуць кантраляваць вось гэты эфект масы у аб'ектаў навокал. Бард ёсць? Не, на жаль, бард гэта тэхнічна будзе інжынер мясцовы. Карацей, ёсць, глобальна ёсць, можна, калі ўжо казаць пра гэтых самых, пра здольнасці ў мас-эфекце, то можна намаляваць такі трохкутнік. У адным з іх будзе фізічнае карыстанне, скажем так, салдат, карыстанне класічны салдат, класічны. Здольнасці карыстання зброі усёй, якой толькі магчыма, карыстаецца, маем высокую сілу, высокае здароўе, так? Нічога такога. Вось. На адным альтэрнатыўным куце будзе інжынер, гэта майстар па тэхнічнаму узлому і таксама розныя здольнасці, звязаныя з тэхнікай. То бок, напрыклад, зламаць зброю ворагу, паскорыць сваю зброю. Ну, карацей, маніпуляцыі з тэхнікай рознай, так? Выбухоўкі і гэтак далей. І трэцяе гэта псіоніка. Вось, і псіоніка гэта якраз такі тое, што я толькі што патлумачыў з эфектам масы і псіянічнай здольнасці. Справа ў тым, што і яшчэ астатняе ўсё гэта як бы класы паміж гэтым.
сабклас, ну, ніяк не сабкласи, а якби мультиклас. То бок ви адначасова і салдат, і трохи там інженер, так? І ви альбо ви там інженер адначасова і біотик. Ось такое. Що такое Sentinel, наприклад? Так. Тех Armor. Трошки, мне падаецца, яны змянілі гэтую сістэму. Тут я бачу інженера, я не бачу псіоніка ніякага пакуль. L5N імплантанты, гэта хутчэй за ўсё вось біятычныя зарады і вось гэта ўсё. Інфільтрэйтар. Слухайте, тут реально нейкія трошки по-іншаму. Я кажу з пункту гледжання першага Mass Effect, і таму што я персонажа ствараў у першым Mass Effect, я звычайна браў захаванне у другім Mass Effect. Так. Адепт і інженер. Можна прызываць дронаў? А ё-моё. Добра. Не, яны тут выглядаюць неяк па-іншаму. Я зараз веды свае сказаў, я ж не ствараў персонажа ў другім Mass Effect, але тут нешта сваё. Карацей, салдат самы стандартны у нас, здольнасці ў стральбе ўсё звязана з гэтым і розныя наборы патронаў. Так, набоі розна можна выкарыстоўваць рознага тыпу. Інфільтрэйтар. Мы можам становіцца нябачнымі, падпальваць ворагаў і узлом трошки, так? Таксама мы карыстаемся зброяй снайперкі, пісталеты і кулямёты, так? Ну, лёгкія. Вось. Разныя два яшчэ тыпа набою, які мы можам выкарыстоўваць. Вангард. Біятычны зарад. Вось гэта больш наш класічны джедай кіроўца сілай. Нердурэм, вітаю, добрый вечар. Мы на 40-й хвіліне, і мы за гэты час паспелі толькі паглядзець пралог і паглядзець комікс, які расказваў падзеі першай часткі. Это пакуль усё за 40 хвілін, зараз ствараем Шепарда. Так, Вангард біотика, то бок выкарыстанне вось гэтага эфекта масы. Sentinel. Нешта тут увогуле у яго наборы, гэта проста цяжкая зброя і ўсё. Тэхніка і біотыка, гэта вось... Не, ўсё ж такі выглядае так, што так і ёсць, проста ў розныя мяжы. Яны інжынеры, біотікі і салдаты. Блин, я не ведаю. Я нават не помню, што я бы жадаў. Мне падабаецца гуляць за розных інжынераў, калі у вас узлом ёсць, але зноў жа Mass Effect трошки не пра ўзлом, а пра экшн. І таму, ну, як бы тэхнікі не тое, каб шмат з якой взаимодзейнічаць. Але тут ёсць прызыў дронаў, перагрузкі, узлом. Давайте за інжынерам. Давайте за інжынера паспрабуем. Там нейкія дроны баявыя ёсць. Я буду вызываць всякую галеру на убойку. Тэхнічныя спецыялісты. Давайте, спрабуем. Наша гісторыя. Так. Бэкграунд. Мы жылі альбо ў космосе ўсё наше жыццё. І заўсёды перасоўваліся па галактыцы. Каланісты, гэта мы адправіліся... Вось мне падаецца, я браў каланіста. Ёсць каланіст і ёсць народжаны на зямлі. Мы можам быць якраз такі каланістам, які перасяліўся на новую планету. І у выніку я, па-мойму, абраў нейкі там камбінацыю з каланістам яшчэ. Мы шляхціч. Шляхціч. Справа ў тым, што чтоб мы не абралі, мы нейкім чынам трапілі ў армію, то бок мы вайскоўцам сталі. Ось. У прынцыпе, нічога тое, што калі мы нават на зямлі... Давайте з зямлі мы будзем. Вось, і ёсць варыянты. Мы ж герой, герой вайны. Я, звычайна, браў сабе адзінага выжылага, то бок там была нейкая падчас службы на нейкай там падчас адной місіі, карацей, усе памёрлі акрамя нас. Ну і там вось адзіны выжылы. Вось. Але мы сёння гуляем за героя, таму мы робім усе выбары, каб больш накіроўвацца ў бок героя. Вось. А потым у нас уколеш сабе палярачка, і мы траўмаваныя будзем у адваротны бок цягнуць. Мы будзем героем вайны, таму што мы героі, правильно? Так. Добра. Проект Лазар.
Нагадую, Шепард помер у початку прологу. Awareness of his surroundings. My God, Miranda, I think he's waking up. Damn it, Wilson. He's not ready yet. Give him the sedative. Shepard, don't try to move. Just lie still. Try to stay calm. Heart rate's still climbing. Brain activity is off the charts. Stats pushing into the red zone. It's not working. Another dose. Now. Heart rate dropping. Stats falling back into normal range. That was too close. We almost lost him. I told you your estimates were off. Run the numbers again. Для Шепарда, ну, ў гэты момант часу, ён не знаём ні з гэтымі людзьмі, ні з гэтай дзяўчынай. Ён не ведае, дзе ён. Вось гэта Міранда ўвогуле, хто яна такая, для Шепарда не зразумела. Памяць не страцілі? Не. Пакуль да ўзроўня дыска Элізіума мы не дайшлі. Так. Нам... Pistol doesn't have a thermal clip. It's a med bay. We'll get you a clip from. Damn it! Those canisters by the door are going to blow. Get behind cover now. Зараз. Я просто накидываюсь адразу. Шепард, у прынцыпе, у нармальным стане, ён апынуўся не ведае дзе, так што для тых, хто не знаёмы як бы сюжэтам, плюс-мінус гэты момант будзе зразумелы, таму што ён як бы вучыцца гэтаму ўсяму па-новаму і спрабуе пазнаёміцца з новымі людзьмі. Іх увялі толькі ў другой частцы, літаральна, ну, у пралоге мы ўпершыню пабачылі іх, і зараз працягваецца пра іх. Нам патрэбна тэрмальная... Оп. Перезарадзілі. Угу. Пераскочылі. І... А, ё-моё, убач. Якія ворагі ёсць, што ўвогуле адбываецца? Хутчэй за ўсё буду расказваць пра персанажаў, калі мы будзем іх сустракаць, таму што, ну, няма сэнсу расказваць для тых, хто не ведае сюжэта. Не вельмі бачу сэнсу вам расказваць кожны пра персонажаў, якіх вы нават яшчэ не бачылі. Вось, там толькі рэальна Ліару Соні вы бачылі адзін на паўхвіліны. Я яшчэ к кіраванню не прызвычаюся. Там ёсць нейк паскарэнне па тыпу бега, не? Хлопча. Цудоўна. А у меня есть здольности? Где моя здольность? У нас там была ж нейкая Оверлонд. Реально у меня нейкая здольности нема. Синтетичных ворогов. Гэта буду спрацую. Оп, вырубили одного. Неблаго. Я еще не могу зразумець. А, вось, могу бегать. Шукал. Это не важно. О, что тут з'явилось? Покажите мне. Окей, пригоже. Могу скакать праз гэта, не? Праз гэта не могу скакать. Эх, шкада. А что они тут робили? Откуда они взялись у... На нас напали вороги литерально с шафы. А ё-моё. Выглядае дрэнна. Я, конечно, не упомню, хто на нас напал тут. На каточки. Магчыма. Электрокаточки. Так. А, вось. Выбор зброї. Ага, это так не працуе. Працуе? Дзіўна. Ладно, я дастрэлю да іх. Я могу хутка зброю переключаць, калі ласка? Гульня. Не? Такой магчымасці няма? Ладно.
Нормально, так просто сквозь огонь пробегли. У нас есть щит, так что, в принципе, нічого дренного, логично. Логініки. Бачите, тут ціла лабораторія на кон того, сачить за нашим статусом, як ми оживаємо увогуле. Вітаю. Угу. Окей. Розказую про те, як нас рятують. Да, халери грошей яны ўбухалі на той, каб оживіць Шепарда. Угу. Хлопча. Окей. Робот, а ты не жартуешь? Гэта самае, гэтыя мехі літаральна былі зразумела, чаму яны з шаху выйшлі гэтыя роботы. Гэта літаральна хакнутыя мехі. Гэта напад на станцыю выключна хакерскі. То бок на станцыі гэта іх абарончыя дроны і пачалі працаваць не так, як павінны. Mass Effect за героя? Так. Мы праходзім максімальна зараз героем. У наступны раз, калі пераможа, так апынецца, што пераможа злачынец, будзем праходзіць за злачынца. Так, давайте-ка, у нас ёсць перагрузка. Вось на таго. You were still a work in progress. Are you with Miranda? Yeah, sorry. I forgot this is all new to you right now. I'm Jacob Taylor. I've been stationed here for— Hostiles detected. Damn it! Things must be worse than I thought if Miranda's got you running around. I'll fill you in, but we better get you to the shuttle first. Пошли на свіданку. Так, шукаємо такий варіант. Задать йому питання, чому яны нападають. І я не жадаю приймати загадаў. Ну, у принципі, ми ж герої, ми весь позитивні такі хлопча. Так що загади, не загади, слухаємо його. Питаннячка. Fair enough. I'll give you the quick version. You and your ship were attacked and destroyed. You were killed. Dead as dead can be when they brought you here. Our scientists spent the last 2 years putting you back together. 2 года мы пропустили. Or worse, that whole time. Ну, мы мертвые были 2 года. Где мы? Нічого нам не скаже, адкуль ми уцяліся. Ми зомбі, гэта літаральна так. Где моя команда? Добре, не жадай больше отказывать на питання. Ну, вось анбіотик, наприклад. Ми собі інженера зробили. До речі, я могу все ще дрону? Ні, дрону у мене не з'явилися. Когда? Давай-ка ти потягнеш ось того хлопця. Ух, холера. Okay. I promised I'd answer your questions. What do you want to know? Ну, стрэндж пачатку з тэнтаклямі не слухае я. Я думаю, што ўсе азарі ў гэтым сусвеце, яны пачваркі з тэнтаклямі. Я яшчэ пазнаёміся з адной такой. Яна ў камандзе была. І мы, я нагадаю, у коміксе мы абралі, што мы яе рамансілі. Так. Траўмы, хто такі Джейкаб, хто такая Міранда, каманда на Нармандыі і атака на станцыю. Давайце-ка атаку на станцыю. Damned if I know. I was getting ready for some shut-eye, then bam! Bunch of explosions. Next thing I know, every damn mech in the place starts shooting at us. I'm guessing it had to be an inside job. You'd need top security access to hack all the mechs.
Угу. Яны, карацей, не ведаюць, хто іх атакаваў. Так, цалкам. Траўма. You said they spent 2 years rebuilding me? How bad were my injuries? I'm no doctor, but it was bad. When I first saw you, you were nothing but meat and tubes. Anywhere else, they'd have put you in a coffin. But Project Lazarus was different. Cutting-edge technology. Что за технология? What do you mean? Cloning? Cybernetics? I don't know the details. You'd have to ask the scientists. But I'm Oh, блин, pretty шкода. sure you're not a clone. They wanted to bring you back exactly as you were. You're still you. You just might have a few extra bits and pieces now. Угу. Картина, яны літаральна з мяса перасабралі Шепарда па-новаму. Не клон, што дзіўна, але літаральна з тых рэшткаў, што ад яго засталося, яго перасабралі па новай. Проект Лазар, What што can you гэта tell me такое? about the project? Were there other test subjects? Project Lazarus only had one subject. The whole point was to bring you back. Just you. Even that was a challenge. 2 years. All the top scientists. The best technology money could buy. Угу. Добра. А увесь проект Лазарус толькі навокал Лорі Шепарда, каб выратаваць яго. Так, Джейк, раскажы пра сябе. Depends on who you ask. Нагадваю, мы не толькі героі сёння, мы яшчэ і рамансіць усіх, каго толькі магчыма I'm будзем. just a soldier. I served 5 years in Просто the Alliance before this. бачым магчымасць раманса рамансем. Usually a lot more dull than this. Normally I don't fire my gun unless it's target practice. Але ж, ну, трэба пазнаёміцца з чалавекам, у кіно яго там звадзіць, правильно? Добра. When I first woke up, someone named Miranda was talking to me over the radio. We lost contact just before I ran into you. Miranda Lawson is the station's ranking officer. She led the Lazarus team. It was her job. Міранда лідар гэтай каманды Лазара, ну, у усяго праекта па ажыўленню She's not about to give up on you now. You said you lost contact. Шепарда, я мне імя вылетело з головы. Блин, было бы добра, каб мне быў нейкі лог таго, што мы гаворым. Каб мне просто показала папярэднюю фразу, бо я літаральна начатку на секунду паглядзеў і я прапусціў фразу і ўсё, і кабзда. There was some gunfire and an explosion right before I lost her. She knows how to take care of herself. But I hope she's okay. Окей, ладно. What's the Ashley. quickest way to those shuttles? Depends where the mechs are thickest. It's probably best if we Check. Anyone on this frequency? Anybody still alive out there? Hello? Хто гэта? Wilson, this is Jacob. I'm here with Хто Commander такі Shepard. Вілсон? Just took out a wave of mechs over in D-Wing. Shepard's alive? How the hell? Never mind. You need to get him out of there. Get to the service tunnels and head for the network control room. Наш Шепард буде героїчним со склерозом. Ну, в принципі, як я по житті. Так, хто ти такі? Хто такий I Вілсон? think I remember a Wilson checking on me one time when I woke up. That's him. He's the chief medical tech. Answers directly to Miranda. Угу. Головний по медтех головний у їх. Добре. Вітаю весь рейд. Вітаночки усім. Ми сьогодні проходимо, це п'ятничний стрим, ми проходимо ті гульні, які наголосували, а перемогла у нас Mass Effect 2, і ми конкретно сьогодні будемо проходити виключно у героїчному стилі. Ось, конкретно на гэта і наголосували. They've seen us. А ё-моё. Вітаночки. Ми тут потанчимо. А, ось. Хлопче. Я спробую узгадати яшчэ, як гуляць у гэтую гульню. По дарозе. Наш Шепард памёр у пачаткі гэтай часткі, і нас паднялі з літаральна стана мяска у... На столе просто лежаў кавалак мяса, і ўсё. Вось з гэтага стана нас паднялі. Уилсон, хопіць панікаваць. Мы зараз да цябе прыйдзем. Хто б ты ні быў, дзе б ты ні быў. Так, і рамансіць абавязкова. План такі. Калі ёсць опцыя выратаваць кагосьці, мы яго ратуем. Калі ёсць варыянт кудысьці ўлезці ў нейкія праблемы, ну як гэта, у сэнсе ратаўнічыя праблемы, то мы туды ідзем. Гэта зноў запісы Міранды наконт таго, як нас ажыўлялі. Вітаю, я не ведаю, як ты тут апынуўся, яно само неяк ветрам надуло.
Добра. Яны поўнасцю спрабавалі вярнуць Шепарда, як ён быў. Галоўная мэта праекта ўсяго была. О, Вілсон. Стрэлі яму ў нагу. Зараз ён не можа стаць давакінам. Вітаю, Вілсон. Рамансім яго. That was me. How about we talk about this after we fix my leg? Should be some Medi-gel in the first aid station on the wall. Mhm. Hopefully there's enough to get him up and moving again. Grab the Medi-gel from the first aid station on the Медычны wall. жэль. Ёсць. Што мне з ім рабіць? Моц Юніті, окей. Ой. Яшчэ б трошкі левей, і я бы трапіў у гэтага Вілсона стрэльбай. Thanks, Shepard. Never thought you'd save my life. Guess that makes us even. Thought maybe I could shut down the security mechs. Вітаю, суполцы. Did this fry the whole Вітаю, system. суполцы. Ну, што сказалі? We didn't ask what you were doing. Why do you even have security mech clearance? You were in the bio wing. Weren't you listening? I came here to try and fix this. Besides, I was shot. How do you explain that? Так, ужо адразу падазраецца Джейка падазрае гэтага Уілсона у тым, што ён здраднік. Вось, мы герой. А гэта значыць, што няма ні ворагаў унутры сярод нас, ёсць толькі нашыя сябры. Вакол адні сябры, без розніцы. Those mechs are shooting at all of us. We'll sort it out later. We need to find Miranda first. We can't just leave her behind. Трэба знайсці Міранду. Ну, добра, пойдзем. She was over in D-wing. The mechs were all over that sector. Ён кажа, кінуць Міранду. Мы ідзем ратаваць Міранду. She's alive. Мы дурныя, не, мы героі. Where is she? Why haven't we heard from her? There are only two possible explanations. She's either dead or she's a traitor. Але яна спрабавала мне дапамагчы. Then why did you wake me up and warn me about the attack? Okay, maybe she's not a traitor, but that doesn't change the facts. We're here, she's not. We need to save ourselves. Врятуємо усіх. Is only a few. А йо-моє. We can overload the canisters to clear a path to the shuttles. А йо-моє. Можна стрельнуть у гэта, яно выбухне, літаральна каля Уілсона. Перагрузка. Нормально так. Нормально, Уилсон, тебе в порядку усё, так? Okay, we took him down, but this is getting tense. Shepard, if I tell you who we work for, will you trust me? This really isn't the Я і так вам давяраю, я ж герой. Won't make it if he's expecting a shot in the Абсолютно давер. Ми бачимо чоловіка, одразу довіряємо і починаємо його романтити. Lazarus Project, the program that rebuilt you. Шлях героя. Funded and controlled by Cerberus. Мы могли сказать, что мы усім давяраем, а потом прострелить трошки випадково. Ну, калі у нас на наступны раз на Mass Effect 2 пераможа злачынец, то мы будем гэта спрабаваць і зрабіць. Пытанне толькі што з рамансамі рабіць. Магчыма, мы ўсё яшчэ будзем усіх рамансіць, але пры гэтым будзем па ўсіх страляць. Так, Цербер. Хто такія? Чаму... Навошта ім... Ніколі не чуў пра іх, вось і ўсё, няхай расказвае. Злосна рамансіць. Толькі важна, мы спачатку страляем, а потым рамансім, альбо спачатку рамансім, а потым страляем. Парадак вельмі важны ў гэтай сітуацыі. Вітаю, дзед Максим. Look, I'd be suspicious too, but right now we have to work together. I thought you deserved to know what's what. Once we're off the station, I'll take you to the elusive man. He'll explain everything. I promise. Так, Elusive Man. Як гэта? Незаўважны чалавек. Не, як гэта? Чалавек, якога немагчыма знайсці. Я вось не ўпэўнены, не памятаю, які пераклад выкарыстоўваўся. Карацей, ён лідар гэтай кампаніі Cerberus. Кампанія Cerber, яна якраз такі адрадзіла, атрымліваецца, Шепарда з нуля, там, з кавалка мяса проста. Пры гэтым выкарыстоўваючы рэсурсы, якія Альянс, напрыклад, не выдзеліў. Гэта грошы не Альянса, невядома каго. Падаецца, што Twitch спачатку не прапусціць. Не прапусціць спачатку страляць, а потым рамансіць. Блін.
Ну ладно. Таму спачатку рамансім, потым страляем. Я думаю, гэта Twitch дазваляе. Так, добра, пайшлі. Я на ўсё. If I won't get any more answers here, let's get moving. Мы даверлівыя максімальна. To the shuttle bay. Есть что-нибудь тут? У сэнсе? А ё-моё, я напужаўся. Мы толькі што трымалі 2 пункта злодзея. Я магу ўвогуле пра гэтага самага, пра Шепарда даведацца штосьці? Не? Дарэчы, давайте захаваемся, то есть яшчэ не захоўваліся ўвогуле. Там просто показывается такое, оп, мы... Ой, я ничто не пойму, честно. А можно где-нибудь поглядеть, як бы, статы Шепарда? Уня. 2 пункта злодзея і 2 пункта героя. Я спачатку напужаўся, што ў нас з ніадкуль узяліся пункты злодзея. Мы ж, блин, максімальны герой. Альбо я нешта злачынскае абраў. Я ж калі я мог паспець. Так, а дзе? Была раней... А, вось гэта хутчэй за ўсё кнопка атраду. І там можна будзе паглядзець, пакуль нельга. Ось, я можа нешта не клубцу не тую абраў, але мне падавалася максімальна гераічны герой. Можа быть, там пункты злодзея даецца за тое, што я дапамагаю? Ой, в сэнсе, наадварот, не ратую гэтых кіборгаў, якіх я забіваю. Што нічога не бачу. Якая у вас вялікая заля? Месца не эканоміце. І не романсію. Ну ось. А ё-моё. Где там наш? Блин, не трапил. Да ё-моё. Ну ладно, будем разбираться, как есть. Где у меня там? Есть граната. А, дрон, вось, блин. Чему я ранее его не запустил? Где мой дрон? Бачите, лётаю там. Какие цікавые ты позы, глядите. Не один, нават 2. Як футболіст на полі. Я скріншотик собі зроблю. Отпочиваю. Так, есть? Не спрацавала? Спрацавала, мне падаецца. А где другие? Куды? Куды яны пазнікалі? Тут толькі што другі быў. Кошмар. Хоррор які, а? Вы бачылі? Толькі што былі і няма. Мне падаецца... Ну, напрыклад, скажам, што я ўсё агледзеў. О, там дзверы ёсць. Я не упэўнены дакладна. Уня, ты мяне блытаеш. Мне цікава туды пайсці, куды мне не патрэбна. Вось я такое спрабую знайсці. Мне ж спакою не будзе. Угу, міні-гульня па адчыненню замкоў. Так. Вось гэта, не тое. Упс. Я проваліў. А, можна паўтараць гэта. Без праблем, у гэтым паўтарым. Раз, два. Ёсць і ёсць. Ну, прыгажосць. Інжынер. У нас класс инженер, мы майстер по не ведаю чаму. Послухай меня. Угу. Калі коротко, то яна кажа про тое, што нам было кабзда, калі нас знайшлі. Інженер, філантроп, геній. Шепард. Это камандир Нормандии. Усё адразу. Нават касцюмчык прыгожы ёсць. Адчыняць замкі? Не, разумееш, мы ратуем усіх. Нават грошы ў гэтых сейфах, разумееш? Яны ж самі сябе не выратуюць. Мы выратуем гэтыя грошы. Come on,
Through here. We're almost at the... Miranda, but you were... Dead? What the hell are you doing? My job. Приятно познакомиться. Wilson betrayed us all. Так. Будем осторожно романить. Так. И она сказала, что Уилсон здравник. Давайте, мы ж герои. Можна поскаржитися, що зараз ми не можемо його опитати. Давайте, гэта я поступила не по-геройски, она яго не выратавала, правильно? Таму мы ратуем яе, я не ведаю. Так. Even if you're sure, did he deserve that welcome? He sabotaged the security systems, killed my staff, and he would have killed us. You sure about that, Miranda? We've known Wilson for years. What if you're wrong? I'm never wrong. I thought you'd have learnt that by now, Jacob. А ё-моё, у яе трошки, вона яшчэ адбітая. Так. Ми зараз не можемо його опитати. Should have taken him alive. See what he knew. Too risky. I've put too much time and effort bringing you back to life to let you get killed now. You really think Wilson's capable of that? Not anymore. Окей. Я ведаў, што ён хлусіць. З самага пачатку. Героі не памыляюцца, I had правильно? a feeling Wilson was just looking for a chance to shoot me in the back. Good instincts. Some people are far too trusting to ever see that coming. Come on, let's grab this shuttle and get out of here. My boss wants to speak to you. You mean the elusive man? I know you work for Cerberus. Ah, Jake. Я пам'ятаю, що не можна було одразу некільких схиляти. Ми будемо схиляти усіх. Lying to the commander is the way Одразу, to get him to join our мгновенно. cause. Well, since we're getting everything out in the open, is there anything else you want to ask before we go, Commander? У мене шмат питанняў. Convenient that you show up as we're leaving. Where were you during the attack? Где-то было падчас атаки. Besides trying to save your life? Wilson figured out I was helping you and he sent an army of mechs to take me out. I got here as soon as I could. На кадетки троїться 100, дякую A велике. little too soon if you ask Wilson. Добре. Добре. А хто яшчэ выжыў? What about the rest of the people on the station? This is the evac area. If they're not here now, they're not coming. Хтосьці мог выжыць, мы же героі. We can't leave without knowing for sure. We need to go back and look. Don't you get it? The only one worth saving is you. Everyone else is expendable. На першую готику відправляється All of the 1000, risks дякую when we велике. signed up. Without you, there's no point to any of this. Ну, ми ж повинні усіх вирятувати. Як же так? Where are we going? Another Cerberus facility. The elusive man is waiting for you there. Ну, добре. А You're the проект Lazarus Лазар? Project's director, aren't you? That's right. I put 2 years of my life into this project. Into you. What does Навошта? Cerberus want from me? Навошта ви Maybe you should мене ask the elusive man вертали? when you meet him. He poured virtually Я ожидав unlimited мертвым быть resources дали. into Lazarus. Obviously, he has some kind of plan for you. Окей, як I've had скажете. enough of this station to last a lifetime. Or 2, in your case. Come on. Я можу зараз помилятися, але мені подається на станцію у вигляді свого символя зробити, або нечто подобне. Герої 3 Армагеддон за конфлікт відправляється 1000, дякую. Before you meet with the elusive man, we need to ask a few questions to evaluate your condition. О, я ще Come on, питання буду Miranda, задавати. more tests? Shepard took down those mechs without any trouble. That has to be good enough. It's been 2 years since the attack. The elusive man needs to know that Shepard's personality and memories are intact. Ask the questions. На мертвих складано заробляти грошики, а пан Сапковський може підтвердити. Треба живіть. Як я себе чуваю? Я себе відчуваю чудовно. This is a waste of time. I feel as good as ever. The sooner we start, the sooner we can be done. Start with personal history. Okay. Records show you grew up on Earth. Tough environment, no parents. You enlisted and won a medal fighting Batarians during the Skillian Blitz. Do you remember that? Зараз дайте момент.
Гэта ў гульні нейкі дзіўны гук. Гэта станцыя вельмі на карабель Боба Фета падобна. Так, згодны. Падобна. Так. Вы выйгралі медаль за тое, што змагаліся з батарыянамі падчас скайліанскага бліца. Вы памятаеце гэта? Мне патрэбна было выйграць. No way was I gonna let those slaver bastards send me running. However you want to put it, it was damn impressive. I had friends who were there. Satisfied, Miranda? Almost. Let's try something more recent. Vermeer, where you destroyed Saren's cloning facility. You had to leave one of your squad behind to die in the blast. Lieutenant Caden Alenko was killed in action. Вось нагадванне на першую частку. У першай частцы памёр адзін з персанажаў, мы ў коміксе абралі які? Кейден Аленка. А што ў мяне за геаметрычныя выявы гэтыя на твары? Яны з-за таго, што працэс, праект лазера не поўнасцю скончыўся. І справа якая? У другой частцы, чым больш вы герой становіцеся, тым больш гэтыя шнары зацягваюцца. Чым больш вы злодзей, тым больш яны праяўляюцца. То бок яны як бы адначасова паказваюць ваш статус як гераічны рэнегатаўскі, альбо паказваюць, альбо яшчэ, у сусвеце гульні, скажам так, гэта просто не вельмі ўдала, праект Лазарус не скончыўся і нас выкінулі раней. Што тут за сусвет? Сусвет гэта наш, як бы, будучыня планеты Зямля. Па сюжэту сусвета гэтага. І калі што не вельмі далёкая будучыня. Там не сотні 200 тысяч лет наперадзе, а літаральна можа гадоў 200 наперад. Справа ў тым, што на Марсе чалавецтва знайшло аб'екты, якія належалі іншапланетянам. Дзякуючы гэтым аб'ектам, я зараз прыкладна спрабую згадаць не лор, а кодекс першай часткі, таму што я не ўсё памятаю, але буду прыдумваць тыя дэталі, якія я не памятаю. Дык вось, на Марсе былі знайдзены артефакты, дзякуючы якім наше развіццё раптоўна просто прасунулася гіганцкі, таму што чалавецтва адкрыла для сябе эфект масы. Мас-эфект, так і называецца гульня, і гэта як бы стала драйвам усёй гісторыі, скажам так, далей. Вось, дзякуючы гэтым перасоўванням далёка, глыбока на краю нашай сістэмы сонечнай чалавецтва пачало вельмі хутка перасоўвацца па сонечнай сістэме, дзякуючы гэтых новых тэхналогій і ўсім адкрыццям, якія яны рабілі. Вось, і знайшлі рэтрансляторы дзесьці на мяжы сонечнай сістэмы. Гэты рэтранслядар спецыяльна зроблены для таго, каб перасоўвацца на гіганцкія дыстанцыі. Як ім карыстацца? Карыстацца ім было максімальна проста. Ён спецыяльна быў зроблены, каб любы нават не зусім развітая, скажем так, цывілізацыя магла ім скарыстацца, калі яна дабралася ўжо да эфекта масы, то далей ўсё становіцца даволі проста. Літаральны карабель просто міма пралятае і там неяк шпуляецца па каардынатах да іншага рэтрансляторы. У выніку адкрылася яшчэ і падарожжа па розных сістэмах. Чалавецтва пачало распаўсюджвацца яшчэ далей і вельмі хутка знайшло, што галактыка так-то заселена вельмі плотна. У галактыцы шмат каго тусіць. І нават знайшло адразу ж цытадэль. Гэта самы цэнтр гэтай галактыкі. Падзеі першай часткі расказваюць якраз такі пра тое, што вызначылася, што, і вось прайшло 200 гадоў, чалавецтва замацавалася, пачало размаўляць з іншымі расамі, і канфлікт у другой частцы, канфлікт у першай частцы аб тым, што вызначылася, што існуе раса роботаў, біяроботаў, якія насамрэч і стварылі гэтыя рэтрансляторы, гэтую цытадэль, і яны зрабілі, што яны робяць? Яны бяруць, даюць цывілізацыям развівацца, распаўсюдзіцца па галактыцы, а потым выкарыстоўваюць гэтыя ж рэтрансляторы і гэтую цытадэль для таго, каб на іх напасць, усіх іх пазабіваць, з'есці, не ведаю на халеру, карацей. Яны біятопліва, мы літаральна ўсе біятопаліва для гэтых халер, і потым яны ўлятаюць зноў у свой глыбокі космас і чакаюць, пакуль расы па-новаму вырастуць, скажам так. Яны нас як ураджай вырошчваюць. І гэта ўсё паўтараецца, мы ўсе бульбачка. Прыкладна ўвесь сюжэт трох Мас-эфектаў, зараз я асноўны канфлікт трох Мас-эфектаў вам расказаў. Людзі і ўвогуле галактыка спрабуе змагацца з расай, якая спрабуе вырасціць жывых істот, і потым кожны раз знішчае раз за разам, і яны рабілі гэта ўжо невядома колькі цыклаў. Вось, нам вядома толькі пра папярэдні цыкл, гэта дабыўся пратэане, мы іх называем пратэане, гэта старажытная раса, якая запаланіла галактыку, і ў выніку ад яе нічога амаль не засталося. Але і нават іх гэта ўсё падставіла, яны не чакалі такой кабзды.
У цэнтры галактыкі павінна быць звышмоцная чорная дыра. Я не літаральна ў цэнтры галактыцы цытадэлі знаходзіцца, а ў сэнсе, што гэты самы, ну, у цэнтры, скажем так, усіх маршрутаў галактыкі знаходзіцца цытадэлі. Любая раса, якая знойдзе ретранслятары, яна вельмі хутка знойдзе цытадэль. Разумееце, так? Цытадэль — гэта такая здаравенная касмічная станцыя, на якую можна размясціць, ну, яна літаральна самапатрымліваючаяся станцыя, на якую можна проста прыехаць і засяліць яе. Вось, ідэальная, карацей, для таго, каб кіраваць усёй галактыкай. І там засядаў рада, ну, галактыкі. Вось. Ну, ніхто ж не ведаў, яны проста адным прытанні пакінулі гэты цытадэль. Насамрэч, як вызначылася потым, што не прытанні, ні халеры пакінулі гэта, а вось гэтыя рыперы, якія ўсіх забіваюць час ад часу. Вось. Так, лейтенант Кайден Аленка быў забіт. Гэта было па вашаму загадзе. А чаму вы пакінулі яго? Так, гэта было вельмі складана. Бульбачка супраць агароднікаў, літаральна. Толькі што ў 3 словы і сюжэт усіх 3 Mass Effect'аў. Вось, другая частка пачынаецца з таго, што Шэпарда, ну, мы ўжо як бы перамаглі адзін карабель рыпераў, адбілі, запаволілі набліжэнне рыпераў, яны павінны з'явіцца, але проста пазней. І другая частка пачынаецца з таго, што Шэпарда забіваюць, з'яўляецца карабель з ніадкуль, страляю яго галоўны карабель Нармандыю, забівае яго і плюс раскідвае яго каманду. Вось, мы ачунялі праз 2 гады, нас сабралі па кавалках, і мы спрабуем зараз разабрацца, якога хера ўвогуле. Вось, нас пакрыху уводзіць у падзеі. О, мы зарабілі пунктаў. Я магу паглядзець свае пункты, колькі ў мяне там атрымліваецца? Я нармальна? А іх нават і не бачна. А чаму там не бачна іх, ні халеры? Ну ладно. Дрон, я магу палепшыць яго? Другого ранга. Што ён? Бонус здароўя. І хутчэй атакуе. Давайте яго. У мяне няма пунктаў нават. Блін. Ну ладно. Чамусьці тут не паказваюцца пункты Парагона і Ренегада. Парагона гэта герой, і Ренегада гэта злодзей. Ну, калі так, коротка. А разумееш, у чым справа? Тое, што рыперы не пакідаюць выбара. Яны літаральна ім пофіг на ўсю арганічную жизнь у гэтай галактыцы. Так што выбару не застаецца. Ты як бы можаш стаць на бок рыпераў, але, ну, цябе гэта заб'е дакладна. О, выгляд. Шлем. Так. Давайте N7 стандартны. Знешняга выгляду гэтага няма нічога. Шкада. Матэрыял. Это матэрыял, нашай зброі. Колер. О! Ідэальна. Усё. Пакідаем. Ну, толькі, тут, ну, гэта ж важна яшчэ, так? Нам патрэбна маскіравацца на розныя тэрыторыі, таму мы камуфляжны яшчэ. Ружовы камуфляж. Давайте яшчэ, каб яно неяк супадаючы неяк, каб колер быў. О, з беленькім цудоўна. Так. Ну што, гэта наш будзе гераічны выгляд. На бліжэйшае, як мінімум, не ведаю колькі. Тут знешні выгляд. Ёсць нешта гераічнае? А то, мне падаецца, недастаткова гераічна выглядае неяк. Нешта незразумелае. Добра. Пакуль пабудзем так. Гружонькі, ну вось. Наш абсалютна гераічны выгляд. Ты побачыш такі, і вось дакладна, ён нармальны. Такому можна давяраць. Яшчэ і гэта самае з камуфляжам. Это ж не просто так. Шэпард імя Багемы. Багемарт. Злачынца будзе зялёнай? Не, я бяру штосьці іншае. Elusive man. I thought we'd be meeting face to face. Unnecessary precaution.
Not unusual for people who know what you and I know. І що ж ми ведаем? And what exactly is it that you and I know? That our place in Ну, the падаецца, universe гэта is ржонькі more ідэальна fragile than we виглядає. think. That one man, one very specific man, might be all that stands between humanity and the greatest threat of our brief existence. The Reapers. Good to see your memory's still intact. How are you feeling? Наконт гэтага хлопца, пра яго невядома нічога, акрамя таго, што ён лідар вось гэтага Цербера, то бок ён, скажем так, за яго грошы ідзе, ну, перабудавалі Шепарда. Якая ў яго матывацыя на момант гэты, невядома. І крышчыра я не памятаю, у чым яго матывацыя, таму што мне падаецца, да гэтага моманту нават не дайшоў. Вось. Чаму яму патрэбны Шепард і чаму ёсць гэты дзвіж, ну, пакуль не зразумела. Гэта што за маск, ну, вось гэта Illusive Man. На Татуіне будзе, мне падаецца, я не памятаю, ці ёсць пясочныя гэтыя самыя планеты на другім Mass Effect, але было бы цудоўна. Яго не рамансіў, окей, мне падаецца, гэта не выбар. Чаму цывілізацыя роботаў не стварыла генамадыфікаваных істот, якія будуць хутка памнажацца, хутка расці і служыць для яе біяпалівам? Навошта чакаць, пакуль вырастуць новыя цывілізацыі? Яны, скажам так, яны, у прынцыпе, могуць уваходзіць у анабіоз на 1000 гадоў. То бок для іх, каб падтрымліваць, скажам так, ну, там, памнажацца, за ім патрэбна сачыць. Не, яны літаральна даюць ім проста, ну, развіцца, як развіваюцца, адпраўляюцца у гэты самае, у свой глыбокі космас і прыходзяць, выходзяць з анабіоза, ну, і вяртаюцца. Яны проста паўтараюць гэты цыкл. Уся галактыка і ёсць для іх, як бы, палігон, на якім яны і вырошчваюць. Пры гэтым яны для гэтага робяць не халерай, яны максімальна адпачываюць. Чыловыя рыперы, разумееце? Максімальна чыловыя хлопчыкі проста адпачываюць сабе, само ўсё вырастае, аўтаматычна, не патрэбна нічога рабіць, яно вырастае, прыходзіш, з'ядаеш гэта ўсё. Потым ідзеш спаць далей. Канец. Яны як бы і так зрабілі ідэальны цыкл, у якім у іх удзел аніякі не патрэбны. Просто іх цыкл як бы атрымліваецца не кароткі такі, як нам у тыдзень, так? А атрымліваецца, што ў іх цыкл яны спакойна могуць падтрымліваць цыкл у 1000 гадоў, у 2000 гадоў, у 3 і гэтак далей больш. Ну, сотні тысяч гадоў там прабаўтацца. Можа, ён Шепарда жадаў раманісіць, складана ім быць, вельмі шмат грошай уходзіць. Шмат грошай невядомая мэта, дакладна Маск. Я лічу, што недадумка аўтараў разводзіць прымітыўныя жывёлы куды больш стабільна, чым чакаць цывілізацыі. Я не ведаю, спрасіў рыпераў. Вось рэальна спытаю ў іх, яны хутчэй за ўсё табе патлумачаць. Па-мойму, было яшчэ нешта такое, у іх асаблівасць нейкая, за якой ім проста любая біяпаліва стандартная не падыдзёць. Ну, не падыдзе проста, то бок не проста мікраарганізмы. Ось. Так. Пры гэтым, усё ж такі, яны ж мікраарганізмы ўсе пажыраюць. Яны планеты амаль досуха смокчуць і потым проста пакідаюць цывілізацыю ў мелкіх месцах, скажем так, даюць ёй развівацца далей. Ну, не нават не цывілізацыя, а проста вось гэты, як ён, як гэта? Блин, я згубіў зараз думку, якую я збіраўся сказаць, таму можна праехаць зараз. I noticed a few upgrades. I hope you didn't replace anything really important. We tried to keep you as intact as possible. We need Shepard, just as you were when you defeated Sovereign. What are the Reapers doing that made you decide to bring me back? We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. While you've been sleeping, entire colonies have been disappearing. Human colonies. We believe it's someone working for the Reapers. Just as Saren and Negeth aided Sovereign. You've seen it yourself. You bested all of them. That's just one reason we chose you. Калі што, у рыпераў ёсць, у іх частка іх цыкла якраз такі ў тым, што калі актывуецца цытадэль і праходзіць пэўны момант, ну, у часе, то актывуецца толькі адзін з рыпераў, які, скажам так, іх, ну, фермер. Літаральна адзін актывуецца, і ён якраз такі сачыць за тым, правярае, ці нармальна падрос ураджай.
Вось, і потым толькі актывуюцца ўсе астатнія. Ён дасылае ім сігнал, і яны прачнуцца ўсе і адразу скокнуць і ўсіх парэжуць. Справа ў тым, што якраз такі гэтая цытадэль, яна як бы працуе як сігнал для таго, што, ну вось гэты цэнтр іх цывілізацыі, яна працуе як сігнал для таго, што ураджай паспеў, гэта літаральна гадзіннік. Яны ўходзяць у анабіоз, але пачынаюцца таго, што, ну як бы гатова, можна есці. Ну, скажем так, там адзін спецыяльна блізка тусіць, вось гэты фермер, скажем так, якога ў першай частцы перамаглі. І ён там нешта, як бы, я зараз канкрэтны механізм магу зараз трошкі наблытаць, але ідэя такая, што патрэбна, яны чакаюць, яны гатовы чакаць колькі заўгодна, яны нікуды не спяшаюцца, усё вырастае само, яны, калі цытадэлі актывуюцца, то актывуецца яшчэ і вось гэты назіральнік за ўраджаем. Вось, і потым, калі ідзе адмашка, ён павінен там, по-мойму, ўзаемадзейнічаць з цытадэллю альбо нешта такое, каб запусціць, скажем так, працэс знішчэння ўсёй галактыкі па новай. Вось. Прыкладна так. Так што яшчэ трошкі гэта трошкі зачэплена, іх падыход трошкі зачэплены за цывілізацыю, але звычайна калі іх разумная жизнь дабралася ўжо да цытадэлі, гэта значыць, што як мінімум усё падрасло вельмі няблага, то бок, ну, час збіраць ураджай. Вось, і замест таго, каб абудзіць проста адразу ўсіх, у іх першы пачынаецца фермер. Так. Давайте пытанне ў яго. Ён расказвае зараз, гэта Elusive Man, расказвае нам пра тое, што пакуль нас не было, пачалі знікаць цэлыя калоніі. Хутчэй за ўсё рыперы паднялі нейкую актыўнасць. Нагадаю, мы як бы першай частцы мы перамаглі гэтага фермера. Вось, ён альбо папярэдзіў, альбо, скажем так, нават калі ён не папярэдзіў сваіх сяброў, яны праз некаторы час усё роўна самі абудзяцца. То бок ён і павінен, ён як бы мог паскорыць гэты працэс, але яны час ад часу, яны калі прагаладаюцца, яны ўсё роўна абудзяцца. Так што тут варыянтаў няма, і хутчэй за ўсё яны пачынаюць абуджацца пакраху. Вось. Sovereign was trying to harvest all life in the galaxy. Why would the Reapers target a few human colonies? Пытанне, чаму некаторыя калоніі невялічкія знікаюць. I'd say that fits the definition of harvesting. Nobody's paying attention because it's random, and the attacks occur in remote locations. I don't know why they've suddenly targeted humanity. Maybe you got their attention when you killed one of them. Невядома, чаму ўвогуле яны канкрэтна абіраюць сваёй мэтай, ну, гэтыя калоніі, якія знікаюць, яны чамусьці калоніі людзей толькі. Вось, і пакуль у гэтым усім няма ніякай сістэмы, проста калоніі знікаюць. Так, дапамога Альянса. They suffered substantial losses fighting Sovereign. Their rebuilding is still stretched too thin to waste resources verifying the Reaper threat. Blaming the abductions on mercs and pirates is easier and more convenient. У выніку Альянс зараз ні халеры не робяць. Яны гэта сама не сабраная, а Альянс пакуль не, скажем так, ніякай карысці не прыносіць. Вось, і скідваюць усе гэтыя знікненні калоній на піратаў і рабаўладальнікаў. Так, Цербер. Fighting a war doesn't seem like Cerberus. Why are you involved? We're committed to the advancement and preservation of humanity. If the Reapers are targeting us, trying to wipe us out, Cerberus will stop them. Вельмі падобна, вельмі падобна. The Alliance to act. No more human colonies will be left. Ну, добра, адкуль пачынаем? If you're after the Reapers, just point me in the right direction. Miranda was worried you'd be resistant. She's not usually wrong. I have a shuttle ready to take you to Freedom's Progress, the latest colony to be abducted. Miranda and Jacob will brief you. Добра. Міранда і Джейкаб правядуць нас. Наша першая місія, скажем так, мы дапамагаем Церберу і просто дапамагаем Церберу. Мы пагаджаемся з тым, што трэба ваяваць за рыперамі, і Цербер нам дапамогуць у пошукі гэтых рыпераў. Вось, і першае месца, куды мы накіруемся, гэта адна з калоній, якая была вось якраз такі зачышчана, скажем так. I'll get what you're looking for and be back before you know it. Good to hear it. Find any clues you can. Who's abducting the colonies? Do they have any connection to the Reapers? Калі гэта нават не мае сувязі ніякай з рыперамі, то як мінімум гэта будзе карысная інфармацыя.
Так, новый уровень. Набор пунктаў, вось, блин, ну сур'ёзна, я там зарабіў нейкія пункты, але я нічога не ведаю. Так, дрон, а што гэта? Майстар тэхнікі. Перазарадка ўсіх сілаў, здароўе. Больш гэтых самых пунктаў парагона і ренегада. І праекты менш каштуюць даследавання. Што за праекты даследавання? Давайте пакуль возьмем баявога дрона. Няхай будзе. У харызму кідай. На жаль, няма. Не тая... Блин, слухайте, ружовы шэпард неяк... Не ведаю. З яго гэтым трошкі дзіцячым тварам барада... Яго адначасова у шэпарда трошкі ў мяне заўсёды даволі дзіўна для мяне выглядае. Ён адначасова як дзіцё выглядае. І як нешта сярэдняе паміж брутальным мужиком і дзіцё такім. І вось зараз, калі ён ружовенькім, мне ўвогуле нешта разрывае. Так, давайте дрона гэтага баявога палепшым сабе. З іншага боку, вось гэтае майстэрства. Давайте майстэрства ўсё ж такі. Яно неяк базава просто дадае на ўсё. І мы больш пунктаў ренегада і гэтага будзем атрымліваць. І героя. Здароўе, гэта добра. Так, што, я з вами павінен дамовіцца? Я вось яно ўваходзіць у кадр. Так. Дзякую вялікі, што выратавала мяне. I just hope it was worth it. A lot of people lost their lives on that station. We have to work together here. Your attitude isn't helping anything. I have the utmost respect for your abilities, Shepard. It's your motivations that concern me. У сенсі, што не так з моєю мотивацією? Only time will tell if you prove to be an asset or a liability to our cause. Не дарашся на декольте, ужо поздно. Гэты самы Шепард суперзорка выйшаў на сваю справу. Як гэта дэтэктыў кахання. Вось. Так, бягучая місія. Freedom's Progress? It's a typical human settlement in the Terminus systems. They had a small military force for protection supplemented by mechs and security drones. Average in almost every way, really. Completely unremarkable. Until the disappearance. Есть нейкія ідэі, што мы там знойдзем. A lot of empty buildings and one giant mystery. О, блін, дзякую вялікі. Ні халера мы там не знойдзем вось у яе чаканні. Tell me a little about yourself. Worried about my qualifications? I can crush a mech with my biotics or shoot its head off at 100 yards. Take your pick. I was trying to get to know you as a human being. I'm not looking for a friend, Shepard. Stay focused on the mission. Блін, я спробую її романсіць, не атрымліваецца пакуль. Яна такая, сканцэнтруйся на місіі, а я такі, паглядзі на мяне, я поўнасцю сканцэнтраваны. Скріншотик зраблю. I'd like to know more about the Lazarus Project from the person in charge. I wasn't in charge. The elusive man was. If I was running the show, would have done a few things differently. What would you have changed? To start, I would have implanted you with some type of control chip. But the elusive man would А, блін, яна б нам у голову садила нейкі чип, каб нас контролювати повністю. He wouldn't let us do anything that might limit your potential in any way. Ну і ладно. Can't say I like the idea of being brought back to life with a control chip in my brain. The elusive man is taking an incredible risk with you. I just hope his gamble pays off. Пачаць з лёгкай здабычы спачатку зарамансі старога страшнага гуманоіда, а потым навучыўся пераходзіць на дзяўчат. А, ну лагічна. It's obvious you're not interested in talking. We've got an assignment. We can talk about it or we can do it. I'm glad the elusive man convinced you to join us, Commander. I just want to find out what happened to those missing people. Мы ж спрабуем выратаваць гэтых людзей, таму наша матывацыя поўнасцю толькі ў тым, каб выратаваць каланістаў. Давяраю я табе поўнасцю. You're a good man, Jacob.
but you might be working for the wrong people. Maybe. But I thought the same when I was with the Alliance. That's why I'm here now. Угу. Що ти відаєш на кон бегучі Do місії? you know anything about this colony we're going to? It's called Freedom's Progress. Don't know much else. Я зараз Guess тільки we'll зараз find out зрозумів. when we Колонія get називається Freedom's Progress, по типу прогрес свободи. І гэта ведаеце, вельмі хелдайверамі запахло неяк. Дэмакратыяй. Ратаваннем. Так, што паміж табой і You Альянсам, said што you served in адбылося? the Alliance? 5 years in total. Служив у Finished all Альянсі over у the армії. galaxy. Угу. Even spent a couple of years as a Corsair. Корсаром був навіть 2 годи. I've never heard of the Corsairs. It was an Alliance initiative. They hired independent starship captains and used them for missions that fell outside official Alliance jurisdiction. Technically, we weren't part of the Alliance. If we ever got caught, they could disavow any knowledge of us. We were supposed to be free from restrictions and rules, but there was still enough red tape to sink a cruiser. I finally just gave up. Ну-ка. Не вельмі зразумела, у чым яго праблема з Альянсом, усё роўна. Why did you join Cerberus? I guess I just got tired of never making a difference. So much of what we did in the Alliance seemed pointless. А, I thought ось things would зараз я change after зрозумів. the attack on the Citadel. Humanity was finally invited to join the Council, but nothing changed. Politics, bureaucracy, same bullshit, different leaders. Cerberus is different. When colonies go missing, we don't commission a team to write a report to figure out what the hell to do about it. We just go and find out. Окей, That's all for now. логічно. Ну давайте висаджуватися тоді. Ну, в принципі... Эй, хлопцы. Отправляйте нас. Куда мне тут? Где подписаться? Поднять уровень. А, в сенсі... Это то, что я здобыл у Моглина миссии. Добро. We should be there shortly, Shepard. The elusive man put us under your command. Do you have any orders? Есть некие загады. Хтось там може бути живим, треба їх Our first вирятувати. priority is to look for survivors. That's unlikely, Commander. No one was left at the other colonies. They were completely deserted. Be nice to find somebody. Anything's better than another ghost town. Угу. В попередні рази ні халери не було на у тих колоніях, які були знищені. Просто пустий город, ніяких слідів нападу, просто пустий, абсолютно. У нас зараз навіть і камера не XCOM запахла, так ось. І з ракурсами камер, і з приземленням этим зараз. Так, новая зброя. Давайте ось гэтую... А, гэта не наша. Так. Heavy Pistol. Давайте яго возьмем. Эй, Шепард, тишей. Не то. Ось гэта. Да блин. И не той пистолет, Шепард, успокойся. Ось гэта, нарэшце. Гаруса, а ён трошки пазней будзе, на жаль. Гэтую калонію мы абшукаем і толькі потым будзе. Яшчэ будзе выбор, да каго пайсці, да Гаруса, по-моему, альбо да кагосьці яшчэ. Looks like everyone just got up and left right in the middle of dinner. Ну, реально. Не, паглядзіце-ка, яны нічога не елі, гэта просто пустыя... Ну, тут же нічога не ляжыць такого. Рэчы пакінуты, але ежы, напрыклад, няма, а не стаіць просто так. Чаму я надзену касцюмчыку, а астатнія лёгка выглядаюць? Давайте паглядзім, мне падаецца, у іх внешні выгляд можна змяняць, не? Нешта не бачу. Чаму вы такія апранутыя, а? Подлумажьте вашу распранутость. Холодно ж, замерзнете. Як прыгожа парэзаныя гэтыя самыя камяні. Квадратнікаў, усё так. Вельмі дзіўная квадратная планета. Strange. No bodies, no structural damage, and no signs of battle. Яны не баяцца вакуума. Ну, так-то, ў прынцыпе, мы... Тут паветра ёсць, усё ў парадку. У сэнсе? Дзе місія у нас? А, я зразумеў. Там міні-мапа справа знізу. Добра. Я ўсё тут глядзеў. Мне падаецца ўсё. Можа, тут штосьці ёсць? Не, няма. Вельмі цікава, вельмі цікава. Ні халеры няма на гэтай станцыі.
Опа. Мех. Strange. Security systems were disabled at the other colonies. Зараз у меня щит подымется. Ой, я ще выбираю. Так. А ё-моё. Ты шо нахрен такое? Давайте перегрузку на его. Оп. Бывай. Я-то думаю, кто по мне стреляет, слева, блин, уходить. Someone reprogrammed them to attack on sight. Вітаю, We're not Ель alone Павлік. here. Ми гуляємо у Mass Effect 2, робимо з себе максимального героя, якого тільки можемо зробити, ратуємо усіх, допомагаємо усім, а коли так трапить, що у нас переможе у голосуванні Mass Effect 2 за злодія, то ми раптоўна атрымліваем біполярочку і пачинаем усіх крашыць, але гэта ўжо на наступны стрым, то бок канкрэтна гэты стрым поўнасцю гераічны. Максімальна гераічны, з нашым гераічным ружовым выглядам, поўным даверам да людзей, абсалютна няма ніякага здраднікаў не існуе. Дапамагаем усім, каму можам. Так. І ратуем таксама і грошы з гэтых сейфаў. Так. Гэта. Гэта. Ёсць, і грошкі ё. А, ё-моё. А можно, пожалуйста, не забивать меня? Так. Берем, стараем дрона вось там. Я сховаюся, бывайте. Нехай там разбираются, у меня там дрон усё робить. Цікаво, я могу сховать свою зброю? Потому что я бясконца ў рэжыме, быццам бы я збіраюся страляць у кагосьці. Опа. А вось і Талі. Першы персонаж нашай каманды. Былой каманды. Гэта я жывы? Так, не бачна? Cerberus rebuilt me, Tally. In return, they asked me to investigate these attacks on human colonies. You'll pardon us for not taking you at your word, Cerberus. We're well within our rights. Стреляйте, романтите, или не размахивать другими инструментами. Другими инструментами. Ну блин, мы же инженеры, мы только инструментами размахивать и умеем. One of our people was here on pilgrimage. His name was Vitor. We came to find him. Я забыўся, як іх раса называецца. Карацей, справа якая? Яны жывуць калоніямі, якія падарожнічаюць на караблях. Яны жывуць на сваіх караблях, і таму іх такі, ну, выгляд, скажем так. Яны, іх родны жа сусвет быў захоплены шыі, які яны стварылі. Вось, геты, мы да іх яшчэ вернемся, хто гэта такія. Вось, і яны падарожнічаюць скрозь космос без, ну, скажем так, касмічныя цыгане, калі так глобальна браць. Вось, іх не вельмі любяць, але яны вельмі добрыя інжынеры, яны, потому што ім бясконца прыходзіцца рамантаваць свае караблі, літаральна мае мінімальны набор рэсурсаў з сабою. Вось. І, у прынцыпе, ну, вось, я, у прынцыпе, іх і апісаў. Ёсць у іх падарожнічае флот, які проста перасоўваецца з месца на месца і не можа нідзе асесці, бо паўсюль, у прынцыпе, тэрыторыя ўся занятая. А іх родныя сістэмы, яны жа захопленыя тым жа, што яны і стварылі. Так. Вы яго знайшлі? Яны прыйшлі сюды, каб знайсці аднаго са сваіх. Nervous around. She means that he was unstable. Combine that with damage to his suit CO2 scrubbers and an infection from an open-air exposure, and he's likely delirious. When he saw us landing, he hid in a warehouse on the far side of town. We suspect he also programmed the mechs to attack anything that moved.
Ну і вось яны зараз узгадалі, яны выкарыстоўваюць нейкія спецыяльныя фільтры. Я не памятаю, чаму у іх такая асаблівасць. Альбо яна прыроджаная была, альбо ўжо пасля таго, як яны перасяліліся на караблі. Вось, таму што яны, ну, скажем так, ім нармальна паветрам дыхаць, ну, атрутна. Вось, таму яны без конца носяць гэтыя маскі. Можа завітаю, так. Я яшчэ буду стрыміць як мінімум гадзіну плюс, таму там паглядзім, хто будзе даступны ў гэты момант. Яны біялагічныя ці механічныя істоты? Яны біялагічныя. Ну, як мінімум, з самага пачатку. Зараз я не ведаю, можа яны выкарыстоўваюць нейкія, ну, пратэзы, але, па-мойму, яны былі поўнасцю біялагічнымі. Яны выкарыстоўваюць розную аўгментацыю, але ж, ну, без фанатызму. Так, давайте працаваць разам. Vitor's the only one who can tell us what happened here. We should work together to find him. Good idea. You'll need 2 teams to get past the drones anyway. Now we're working with Cerberus? No, Praza, you're working for me. Ці ёсць звесткі, як яны выглядаюць без скафандра? Па-мойму, я у першай частцы дакладна не. Ну, як бы не паказваецца у першай частцы, але ёсць. Па-мойму, альбо ў другой, альбо трэцяй частцы, альбо паказваюцца, альбо людзі фанартаў нарабілі. Гэтага я не адкажу дакладна, таму што сам не бачыў. Вось, але я ведаю, што як бы гэта не супер сакрэт. Яны як бы у іх гуманоідны выгляд, плюс-мінус. Так. Але гэта яшчэ, наколькі памятаю, у іх гэта даволі вельмі інтымная карацей рэч. Ну, яны не здымаюць амаль ніколі свае вось гэтыя маскі. Так. Чаму не любіце Цербер? Your people really don't like Cerberus. What did I miss? They killed our people, infiltrated our flotilla, and tried to blow up one of our Ого, ships. не калеры сабе. That's not how I'd have explained it exactly. It was nothing personal. We can argue over who killed who later. Right now, we've got a job to do. Agreed. We work together to get to Vitor. Ну, добра. Make sure to keep in radio contact. Will do. Good luck, Shepard. See you on the far side. Карацей, і ў іх ёсць за што не любіць Цербер, таму што літаральна Цербер пранік на караблі, забіў людзей і яшчэ спрабаваў адзін з караблей флацілі падарваць. А гэта ж супер, ну, як бы крытычная, скажем так, рэч. Я нагадаю, іх караблі гэта літаральна іх дамы, гэта іх планеты, скажем так, на якіх яны жывуць. Гарады. Добра. Дзесьці на гэтай калоніі знаходзіцца Вітар, адзін з... Блін, не забыўся, як... Я не памятаю, на жаль, як называецца гэтая раса. Ну-ка. Паляцеў. Вось. І ён забарыкадырыўся дзесьці на дальнім баку, плюс яшчэ... Так, ё-маё. Вось оно, нарэшце. Ось так і ось так. Вирішили. Ці ёсць тут дастаткова сімпатычныя іншапланетянкі, каб іх раманціць? Скажам, тыя ж людзі, але з сіняй скурай. Літаральна людзі з сіняй скурай гэта самыя... Пры гэтым, гэта, скажам так, яны могуць... Ёсць раса, а Азарі, блин, як яны? Азарі, по-моему, я зараз могу блытаць. У меня есть информация, у меня есть кодекс по гэтым самым. Вось расы, Азарі, так, вось, біялогія. Гэта раса істот, якія заўсёды выглядаюць максімальна прывабна для любой расы іншай. І яны выглядаюць падобным заўсёды на тую расу, як бы іх знешні выгляд заўсёды падобны на выгляд... Як гэта патлумачыць? Карацей, калі чалавек будзе глядзець на Азарі, ён пабачыць чалавека з сіняй скурай, скажам так. Калі які-небудзь кроган, там такія, рапухі гіганцкія, паглядзяць на Азарі, яны будуць бачыць вельмі прыгожую кроганку, ну, па сваіх стандартах прыгажосці. Вось. І атрымліваецца, Азарі, у прынцыпе, вось такія істоты, якія бясконца прыгожыя для таго, хто на іх глядзіць. У гульне яны выглядаюць для таго, што мы гуляем за Шепарда, яна выглядае максімальна прывабна для Шепарда. Вось.
Ну і так, Гарус так само, чому б ні. А йомаю. А йомаю, у вас є ще. Давайте їм дрони зашлем. Питається, гэта ўсё так? Альбо будзе яшчэ хваля? Shepard, Praza and his squad rushed on the head. I told them to wait, but they wouldn't listen. They want Okay. to find Vitor and take him away before you get here. We should have expected this. Come on. We can still catch them. Добра. Наперад пабеглі вось гэтыя хлопцы з каманды кварыянцаў. Кварыянцы гэта вось якраз такі тыя, з кім мы працуем зараз разам. Дзякую, што нагадалі, бо, блін, я не памятаю усіх, як яны там называюцца. Вось, і гэтыя кварыянцы пабеглі наперад. Каб выратаваць Вітара да таго, як мы да яго дабярэмся, бо нам яны не давяраюць. У прынцыпе, за што? Нешта ціха. Падазрона ціха. Оп, а вось і дроны. Давайте тут застанемся зверху. Я магу скарыстацца перагрузкай і вырубіць аднаго з іх. Таму што іх літаральна ёсць толькі шчыты. Калі я ім шчыты выбіваю, то яны выбухаюць уже. Оп. Ёсць. Sorry, Shepard. We are inside the loading docks. Vitor reprogrammed the heavy mech. It's tearing Praza's squad apart. They did want to get to Vitor first. Get your squad into cover and I'll open the loading bay doors. We'll take cover by the doors. Shepard, you take point. Зараз пачакайце-ка. Я тут усё глядзець жадаю. Я забыўся ўжо, што іх можна дасылаць, сваіх гэтых хаўруснікаў. У розныя кропкі. То бок, у прынцыпе, мы можам рабіць тактычныя рэчы. Глобальна. Не то, каб гэта было супер карысна. Асабіста на маёй нізкай складанасці. Ну, як, сярэдняй складанасці. О, зараз прычоскі на аматара. Зноў жа, яны, іх знешні выгляд выключна ад, ну, залежыць ад таго, хто на іх глядзіць. Так што па логіцы гэтага сусвета яны, калі табе не падабаецца, гэта таму, што ты бачыш тую версію, якую бачыць Шепард. А Шепарду такая версія падабаецца. Разумееш, так? Ау. Вітаю. О, зараз ты побачиш Богема. Я думаю, що тобі гэта сподобається. Наш вигляд нашого Шепарда. Вось. Герой кохання. Так. Я могу яго перагрузіць. Раз. І я адразу ствару дрона вось там. А, у мене перезарядка. Ага. Застреліць на мяне. Дрона туды. А чаму ён адразу знік? Ау. Трэба падняць дзяўчынку. Перасунемся сюды. И у спину ему настреляли. Як вы там, хлопцы? Живые есть? Увесь атрад разорвали. Як не пошастило им, не выратовали мы их. Мы героично не выратовали их. Оп. Зато гэтую зброю выратовали. Так. Разобрались в этом. Сюда. Оп. Грошики. Было б куди їх використати би.
Добра, мы пакуль яшчэ не можам з гэтым ні халеры рабіць, таго што мы там новыя тэхналогіі нейкія падбіраем. Я так разумею, пакуль нам Нармандыю не аддадуць. Аддайце мне маю Нармандыю, калі ласка. Опа, Талі, як вы тут? Добра, частка атрада ўсё яшчэ жывая, ўсё ў парадку. А можна мяне прапусціць, калі ласка? Яшчэ мы за гэтай грошкі будзем квіткі ў кіно набываць. Нам столькі рамансіць, усе грошкі на гэта пойдуць. Monsters coming back. Mex will protect. Safe from swarms. Have to hide. No monsters. No swarms. Вітер, з тобою ўсё ў парадку? Vitor? Я прыйшоў цябе рамансіць. No, Vitor. Not here. Swarms can't find. Monsters coming. Have to hide. Nobody's gonna hurt you anymore. I don't think he can hear you, Commander. Have to hide. Mex will protect. Swarms coming. Оп. Дзеянне парагона. Ну, то бок героя. You're human. Where did you hide? How come they didn't find you? Who didn't find us? The monsters. The swarms. They took everyone. Так, забрали усіх. Нас тут не We're було. not survivors, Vitor. We just got here. You don't know. You didn't see. But I see everything. Looks like security footage. He must have pieced it together manually. What the hell is that? My god. I think it's a collector. Ось, пра іх пакуль зноў жа гаворкі шмат, але ўсё гэта дадаецца ў лор, то бок калі вы не гулялі ў першую частку, гэта ўсё новенькае і як бы не зусім звязана з першай часткай. Яны бачаць зараз на запісах нейкіх калектараў. Калектараў у першай частцы адсутнічалі, просто нічога пра іх не казалася. Можа быць, узгадвалася дзесьці ў кодексе, але я ні халера такога не памятаю. Што такое калектар? They're a species from somewhere beyond the Omega-4 relay. Only a few people have Іх амаль ніхто ніколі не бачыў. They usually work through intermediaries, like slavers or hired mercenaries. If they're involved with the Reapers somehow, it could explain what happened to the colonies. The Collectors have advanced technology. They could have a weapon that disables an entire settlement at once. Пры гэтым у іх вельмі развітыя тэхналогіі, яны могуць проста вырубіць усё паселішча адразу. Seekers swarms. No one can hide. The Seekers find you, freeze you, then the monsters take you away. А як ты выжыў, Вітер? Why didn't the Collectors take you? Swarms didn't find me. Monsters didn't know I was here. The Collectors aren't known for being careless. Maybe his envirosuit kept him from showing up on their sensors. Or they were using technology specifically designed to detect humans. Only human colonies have been hit. Мае сэнс. Справа ў тым, што ён мог выжыць толькі дзякуючы таму, што ён у сваім касцюме бясконца і ніякі, ну, і калектары былі накіраваны на тое, каб злавіць толькі людзей, ну, захапіць, а не кварыянцаў. Таму яны пад гэта проста нават не шукалі яго. Tell me more about these swarms. It's how they find you. Seeker clouds, machines like tiny insects. They go everywhere. They find you, then they sting you, freeze you. Sounds like miniature probes, maybe. Find victims, then immobilize them with a stasis field or nerve toxin. I want to know more about the Collectors. Трошки больше, калі ласка, про колектора розповідіться. They're so rare, a lot of people don't even believe they exist. Вельмі More редкі. importantly, why are they abducting human colonists? What are they after? Maybe the elusive man can figure it out. Добре, питання What всі happened потім. next? The monsters took the people onto the ship, and then they left. The ship flew away. But they'll be back for me. No one escapes. I think that's probably all we're getting out of him, Commander. We appreciate what you told us. You were very helpful. I studied them. The monsters. The swarms. I recorded them with my Omni tool. Lots of readings. Electromagnetic. Dark energy.
We need to get this data to the elusive man. Grab the Quarian and call the shuttle to come pick us up. Чекайте, ён же кваріанець. Куди ми його повеземо? Vitor is injured. He needs treatment, not an interrogation. We won't hurt him. We just need to see if he knows anything else. He'll be returned unharmed. Your people tried to betray us once already. If we give him to you, we'll never get the intel we need. Praza was an idiot, and he and his men paid for it. You're welcome to take Vitor's Omnitool data, but please, just let me take him. Тепер долучись до нас, Талі. You don't have to take Vitor and go. We could work Я її together, так само будемо just like романсити. old times. I'm still trying to accept that you're even alive, and you're with Cerberus. I've got responsibilities now. I've got a mission of my own. I can't walk away from that. Not even for you. Ну, їх же увогуле синтезатори мови, правильно? Так що я думаю, що яны не па-ангельску так-то размаўляюць, хутчэй за ўсё. Наколькі памятаю, што это нават кананічна. Ну, я так больше жартую, я не ўпэўнены ўвогуле, як яны працуюць, але гэта магчыма быць і правільным варыянтам. Ён просто синтезатор мовы, які просто трапіў. Вітер будзе адправіцца сталі, а мы забярэм усе інфармацыі з яго Омнітула. Омнітул — гэта вось жоўценькая такая халера, якая з'яўляецца на руцэ і Шепарда, і іншых персанажаў. Паказвае, што мы выкарыстоўваем нейкую тэхналагічны суперінтэрфейс нейкі. He's traumatized and he needs medical care. Tally will give us the Omnitool data and take him to the flotilla. Understood, Commander. Thank you, Shepard. I'm glad you're still the one giving the orders. Good luck out there. If I find anything that can help you, I'll let you know. We're ready for pickup. Коллекторы. Про якіх мы нічога не памятаю, калі мы ў наступны раз про іх пачуем, але мне падаецца, там даволі доўгі перапынак. Good work on Freedom's progress. The Quarians forwarded their findings from Vitor's debriefing. No new data, but it's a surprising olive branch given our history. You and I have different methods, but I can't argue with your results. You ever think about playing nice once in a while? Diplomacy is great when it works, but difficult when everyone already perceives you as a threat. But more importantly, you confirm the collectors are behind the abductions. Так, ти виглядаєш зовсім не здивленим, тому що колектори опинулися тими, хто захопляє Why ці do I get the колонії. feeling you knew about them already? I had my suspicions, but I needed proof. The collectors are enigmatic at best. They periodically travel to the terminus systems, looking to gather seemingly unimportant items or specimens, usually in exchange for their technology. When their transactions are complete, they disappear as quickly as they arrived, back beyond the unmapped Omega-4 relay. Until now, we've had no evidence of direct aggression by the collectors. Угу. Що це за Омега-4? Why is the Omega-4 relay unmapped? What do we know about it? Чому там нічого не відомо? Only that no ship passing through it has ever returned. Угу. Our best guess is that the relay reacts differently to collector vessels, allowing them safe passage. If they can manipulate relays, that's just further evidence of the connection with the Reapers. Карацей, нагадваю, што ўсе падарожжы ў гэтай галактыцы робяцца праз ретранслятары, якія зробленыя першапачаткова рыперамі, на тых тэхналогія рыпераў. Вось, хоць і ў першай частцы гэта лічыцца, што старажытныя партыяне, разумныя такія, нарабілі гэтыя ретранслятары. Насамрэч не. Яны так жа, як і мы, прыляцелі да ретранслятараў і такі: о, чмурэнна. О, імі насамрэч вельмі лёгка карыстацца. Дык вось справа якая? Гэтыя калекторы адпраўляюцца заўсёды скочыць за ретранслятар пад назвай Омега-4. І ніхто не вяртаецца адтуль, акрамя саміх калектораў. Вось. І атрымліваецца, што, можа быць, калектары могуць не кіраваць гэтымі ретранслятарамі, каб толькі іх караблі маглі праходзіць у невядомы гэты сектар. Таму што ніхто іншы ў гэты сектар трапіць не можа. Таму ён так зацікаўлены ў людзях. Any ideas on why they've shifted their focus to humans? If they're agents for the Reapers, it could be any number of reasons. Obviously, humanity played a huge role. Я пайшла бы ў спойлеры, я не гуляла, не асуджайце. Я сам не гуляў. Я расказваю тое, што спойлеры для першай часткі, якую я гуляў. Другую я не праходзіў. Так. Добра, а што за транзакцыя? What are the collectors getting from these deals?
The collectors aren't very forthcoming about their motives. Generally, they seek out species with rare genetic mutations or abnormalities. They pay slavers and merc groups. А, ти першу не пройшла. Ну, я тобі вибач про спойлери у першу частку вельми моцно. Там усю таємницю я розкрив, можна сказати. Вибачай, я не ведав. Так. Ну нічого, може, калі ти не ўсё зразумела з таго, што... Калі ты не ўсё зразумела, пра што я кажу, то лепей зараз літаральна выйсці і пайсці гуляць у першы Mass Effect. Мне першы Mass Effect вельмі спадабаўся. Вось, другі я не адолеў за... Таму што мне тады хацелася нейкай партыйнай ролевой гульні, а іх было няшмат. І ў выніку дадаткова яшчэ першы Mass Effect, які быў ролевой гульнёй, збольшага, пераўтварыўся для мяне больш у экшн, які мне ўжо быў не так цікавы. Ну, не ведаю, было уже трошки не тое. Ось. І таму я мне неяк не трапіў, і потым я просто спробував вертацца да яго і так і не адолеў. Зараз сім згуляеш, ну добра тады. Так. Похоже, дастаткова высокая. Their focus shifted to humanity only after you and the human fleet destroyed Sovereign. The abductions are related, even if the Alliance and the Council refuse to believe it. I won't wait until the Reapers are on the march. We need to take the fight to them. Не падабаецца. Я не ўпэўнены, я таксама не ўпэўнены ў гэтым Illusive Man, ён падазроны трошки. І ўвогуле Цербер не самыя... Гэта самыя... Не самыя лепшыя хлопцы. Добрага вечара. Ну так, я сам звычайна пазбегаю стрымоў, калі там спойлеры для мяне могуць быць. Добрага табе вечара, добрых выходных. Мне патрэбна каманда. Збіраем усіх. Усіх, каму можам парамансіць. Finding them and convincing them to work with you could be challenging, but you're a natural leader. I'll continue to track the collectors. When they make their next appearance, I'll notify you and your team. Be ready. У мяне ўжо ёсць каманда. Keep your list. I want people I trust. The ones who helped me stop Saren and the Geth. That was 2 years ago, Commander. Most of them have moved on, or their allegiances have changed. Добра, давайте одразу спитаємо, де Гарус? Where's Garrus Vicarian? The Turian disappeared a few months after you were declared dead. Even we haven't been able to locate him. Який крутий Гарус. Навіть я на його не знайшли. Талі ми бачили. She already helped us on Freedom's Progress. That was unexpected. I need more intel before I'll commit to that. Ой, блін. Такі уже важні. Ліара де? Where's Liara Tassoni? She's on Ilium. My sources say that she's working for the Shadow Broker. If so, she can't be trusted. Shadow Broker з'являўся, теневы брокер, ён з'яўляўся ў першай частцы, але, ну, не самастойна, а просто як, ну, карацей, ёсць нейкі чел, які гандлюе інфармацыяй, супер-пупер. Такі чел, які ведае ўсё пра ўсіх і перадае інфармацыю з адних рук у іншыя. Вось, і яго называюць теневым брокером, Shadow Broker. Вось. Гарус, на жаль, невядома дзе. Я-то ведаю, дзе ён. Я не памятаю дакладна, што за планета, але я памятаю, дзе ён прыкладна. Дзе Рекс? Where's Erdnot Rex? He returned to Chichanka, and he hasn't gone off-world in over a year. He's trying to unite the Він спробує об'єднати клани Кроганов. Ешлі? Where's Ashley Williams? She's still with the Alliance. Promoted, I believe. Her file is surprisingly well classified. Тобок, ти чел, у якого до халери грошей, який потратив мільйони, мільярди кредитів на то, каб аживіць гэтага самага Шепарда, і при гэтым у цябе няма ресурсаў, каб даведацца, дзе, блін, знаходзіцца 5 чалавек, якія вядомы ўсей галактыцы? Okay, I get it. They're not available. You're a leader, Shepard. You'll get who you need. You worry about the collectors. I'll make sure my team's ready. Good. 2 things before you go. First, head to Omega and find Morden Solus. He's a brilliant Solarian scientist. Our intelligence suggests he may know how to counteract the Collector's paralyzing Seeker swarms.
Ён прапануе нам знайсці аднаго саларыянца, які можа ведаць, як супраціўіцца гэтым, ну, як яны, сворм, роям калектараў, тыя, якія паралізуюць людзей. Sounds good. What else? I found a pilot I think you might like. I hear he's one of the best. Someone you can trust. Глядзіце. Джокер. Джокер ачмурэны персонаж у першай частцы. Just like old times, huh? I can't believe it's you, Joker. Look who's talking. I saw you get spaced. Got lucky with a lot of strings Я сказаў, што ён не можа хадзіць, ён можа, але ў яго ёсць вельмі рэдкае захворванне. У яго косткі літаральна развальваюцца. Яму нельга ніякіх, ну, скажем так, моцных напружанняў, удар любы ён не трымае, таму складана яму. You really trust the elusive man? I don't trust anyone who makes more than I do. But they aren't all bad. Пасля столькіх гадоў гэта літаральна, по-мойму, ну, розніца насамрэч паміж намі і вось гэтай будучыні, там нешта смешнае. Нормандыя. Новая версія. Папярэднюю уже раздзел было. Тут, по-мойму, ну, розніца можа быць у 100 гадоў максімум. По-мойму, увогуле нават пужаючы блізка. Можа быць там, ну, рэальна, 100 гадоў, можа 60 гадоў розніца. Таму нічога дзіўнага. На Героя 3 Армагеддон за конкурсом заправляецца 500. Якое бы імя гэтаму караблю даць? Мне нават выбару не далі. Нормандия крутая. Ачмурэны корабель. Так, мы подняли уровень, собрали информацию. Адзінае, наколькі мне вядома, гэтая Нармандыя больш па памерам, чым першая. Welcome aboard the New Normandy, Commander. I've been looking over the dossiers. I'd strongly recommend starting by acquiring Morden Solus, the Solarian professor on Omega. We know the Collectors use some type of advanced technology to immobilize their victims. We'll need him to develop a countermeasure to protect us. Without that countermeasure, we'll be helpless if we ever run into the Collectors. Acquiring Professor Solus seems like the most logical place to start. Who are you? I am the Normandy's artificial intelligence. The crew like to На refer to Нармандыі me as новая ёсць шишка. А наколькі памятаю, Джокеру вельмі не падабаюцца шишкі. Джокеру гэта не падабаецца, не спадабаецца. Happy when someone takes control of a ship away from them, especially Joker. I do not helm the ship. Mr. Moreau's talents will not go to waste. During combat, I operate the electronic warfare and cyber warfare suites. Beyond that, I cannot interface with the ship's systems. I observe and offer analysis and advice. Nothing more. Так. Я павінен пазнаёміцца з кімсьці яшчэ. I'm guessing it takes more than just the three of us plus Joker to fly this ship. The Normandy has a full crew. They're at their stations awaiting your orders. Final preparations for takeoff are complete, Commander. When you're ready to go, just pick a destination from the galaxy map and the CIC and I'll plot a course. Jacob and I should return to our posts. Come find us if you have any questions. Добра. Мапа галактики. І можемо вибирати нашу позицію, куди ми летим. Приватний термінал для інформації по нашому отряду.
зброю можна обрати. Може там і буде знешні вигляд яшчэ персонажаў. Угу. Нам патрэбны прафесар, каб паляпшаць нашы, ну, зброю нашага атрада, але я так разумею, гэта персанаж прафесара ў сэнсе. Наша галоўная мэта зараз бягучая, гэта сабраць каманду. What's this area of the ship? This is the combat information. Welcome aboard, Commander. Так, апгрейды. Добра. Статус каманды. О, яе знешні выгляд ёсць. Зменны. У гэтага хлопца няма. Ну ладно. Блин, я б ожидаў, каб іх было на гэтых самых, на місіях нейкі баявы выгляд. Мы не можем браць колер вопраткі? По-моему, не. Давай-ка паспрабуем. Так. Гэта не то. Я зараз... Можа тут можна? Не, тут зброя, хутчэй за ўсё, так? У нас есть альтернатива Arc Projector. Давайте возьмем из эту калеру, я не ведаю, что за яна. Поледжу. Яшчэ пункты героя сабе зарабілі. Так, куды мае? Кабіна капітана, вось зараз знешні выгляд былі капітана. Калі шчыра, там ёсць яшчэ экраны загрузкі, і яны даволі прыгожыя. У сэнсе таго, што яны паказваюць, як мы перасоўваемся паміж палубамі, альбо ўзлетаем, садзімся на гэтым самым на зямлі, але вось яны імгненна праходзяць, таму што гульня ўжо ўсё ж такі старая. Вось. Касцюм, які мы носім па-за межамі бойкі, яны фіксаваны, у іх няма, ну, як бы колеру. То бок атрымліваецца я вось, ну, такі, трошкі прыдрукаваты нейкі, як яшчэ горш. Увогуле, як з Mad Max збеглы. Просто літаральна у байцы можна быць. Давайте, можа, байку гэтую возьмем. Ну і вось кажаначка. Давайте вось такі. О. Так, медалькі нейкія. Добра. Статус каманды, гэта апгрейды і іншае. Майстра мацоўні? Вось гэта Mad Max якія? Ну просто гэта найбліжэйшы да майстра мацоўні, што тут ёсць. What's this area of the ship? This is the commanding officer's quarters. It's larger than the quarters of other warships I've served on. This is a Cerberus vessel, not an Alliance warship. Accommodations have been made for personal О, можна space. музику брати. That said, this space is directly under the exterior pressure hall. The fitting yard workers called it Ну ладно, loft. хай разім з музикою. Так, у прынцыпе, на караблі пакуль што няма чаго так-то рабіць збольшага, таму што у прынцыпе ўсё адчыняецца з цягам часу. Вось, нават шмат якія месцы просто зачынены для нас, каб мы іх не даследавалі. Інжынеры каля рэактара. What's this area of the ship? Вось он рэактар нашага карабля. Contains the ship's main fusion plant and Mass Effect core. Ядро эффекта масы. You came all the way down here to see us? You're speaking Вітаю. to our commanding officer. I'm touring the ship, getting to know my crew. I'm Engineer Ken Donnelly, handling the power control systems. This is Gabby. That's Engineer Gabriella Daniels, actually. Директор ще правда не пушать, бо зароманісить. What can we do for you, Commander? Зазвичаюся совати свої інженерні інструменти куди б не попадя. Are you set up okay down here? We can't complain. I just wish it didn't take so long to calibrate the FBA arrays. Kenneth, you're complaining. What kind of problems are you having?
When they upgraded the Normandy design, they got a bit sloppy with the FBA couplings. I won't bore you with the tech, but there is an array of attenuators in the primary power transfer system that channels the field bleed. Kenneth, you're boring the commander with tech. In short, if we had T6 FBA couplings installed, it'd save us a lot of maintenance time each day. Стартреку лепша униформа. Ну блин, ну это ж Стартрек. Where did you receive your training? Both Gabby and I started in the Alliance, serving on the SSV Perugia. She flew in the first wave at the Battle of the Citadel. We saw Sovereign firsthand. Dobra, холера зим. Will do, Commander. Их свои проблемы. У нас есть новый квест, допомогчи им там з технікой. Здобыть их специальные 2FA каплингс, не ведаю, короче, нечто техничное. Так. Там где это кабины, каюты. Oh, she's a cutie. How old? She'll be a year old next month. Oh, you'll miss her first birthday. Я гляджу Нормандию, тут розберемося хоч що де. А то що ми? Якби це б не наш. О, душ. О, вибачте. Гэта жаночая. Не туди пайшлі. Та-то-то. Ну все? Нельга нічого скористати? Навошта гэта ўсё тады? І порозмовляти ні з ким нельга. Chef surprise again? Come on, Rupert. I'm sorry, Princess. Commander Shepard, the hero of the Citadel. You did humanity proud that day. As Sergeant Хто б то ні був. Gardner here. How can I be of service? You have everything you need. I make do. But have you ever tried to prepare a decent meal with А, military ён provisions? кук місцовий. I'm good, but I'm no miracle worker. Taking down the collectors is going to be rough Рибаковок. business. На кораблі хто є? The crew Коп не deserves a питається. few fine meals before they throw themselves into the fire. What do you need? If I had some quality ingredients. Добре, Oh, їжу для його. You've got more to worry about than grocery shopping on the Citadel. Forget I mentioned it. Давай сюди листок, що тобі потрібно набути. Much appreciated. Most of this list is probably standard fare for those namby-pambies on the Citadel. Anything else you'd like to talk about? Але разім, деталі визнавати у кожного працівника тут не будемо. Що це у нас говорить? A gunnery officer is required to access the gunnery control station. Добре. Ні холера тут більше нема. О, там лекар. Я не пам'ятаю, лекар, по-моєму, у гэтай частці такі ж, як у першій, може я блытаю зараз. Commander Shepard, I watched the Normandy crumble with you on board. It's good to see you alive. Што цікава, по-моему, вось канкрэтна з гэтым персонажам ёсць трошкі прадзел у Legendary Edition, таму што яна даволі старая жанчына. Толькі тут ей быццам бы, ну, карацей, яна значна маладзей выглядае, чым павінна яе мадэлька. I'm shocked. You're serving on a Cerberus vessel now? Так, яна дакладна той же самы медык, яка была на першым. Вы чуеце яе голас, так? Зусім не супадае з яе тварам, так? Do you have everything you need? I believe so. This medical bay seems very much like the sick bay on the original Normandy. Only thing missing are my private reserves. I even had a bottle of Ceres Ice brandy that I was saving for a special occasion. I'll keep an eye out. Бутылечку їй треба буде набити. Oh, you needn't. It's expensive, and we have much larger concerns ahead. I'll see you later, Doctor. Commander. Дык самая справа, то я на пластику зрабіла собі паміж другой і другой часткой, то бок літаральна за перавыданне атрымала. Яна ў гэтай частцы выглядае маладзей, чым у першай, разумееце, вось настолькі абсурдна атрымліваецца, але час ідзе назад. Так. Ну добра, давайте у галоўны цэнтр гэты падыдзем з Джокерам яшчэ паразмаўляем і будзем скакаць куды-небудзь, каго-небудзь шукаць каманды.
Тут у нас, в принципі, нічого такого поки нема. А, ось який хлопець, Джейкоб. Нам же про манстеху потрібно. There hasn't been time to really settle in and take stock. I want to say that working with you is a great opportunity to do something that matters. It's a privilege to serve on the Normandy, Commander. You may change your tune if we end up like the original Normandy. Maybe. As long as the elusive man walks his talk. And you do the same, I'll do my best to make sure we succeed. That's been the condition for my service so far. I have issues with certain actions Cerberus has taken in the past. Так. Я счастливый, что ты приєднався до нас тут. Likewise, Commander. Let me know if you need anything. О, пункти героя ще отримуємо. Can I help you with something? Я ожидаю об тобі порозмовляти. Already? I'm not big on forcing these talks, Shepard. Let's do this later. Поздней? У сенсі. We'll talk later. Ти гляди, у мене потім настрой зміниться, я, блін, у придурка перетворюся, так що... Так. А де Міранда? Де її покої? Нам же її романтик так само потрібно. Ти глядиш, Шепард. Ладно, ходи роз'їм. Я не ведаю, куди сховалася Міранда, там як пощастить. Джокер. Джокер, давно тебе не бачив. Can you believe this, Commander? It's my baby. Better than new. It fits me like a glove. And leather seats. Military may set the hardware standard, but on a first-gen frigate, they could care less if the seats breathe. Civilian sector comfort by design. The reproduction is not intended to be perfect, Mr. Moreau. Seamless improvements were made. And there's the downside. I liked the Normandy when she was beautiful and quiet. Now she's got this thing I don't want to talk about. It's like ship cancer. Так. Гэты карабель ўсяго лишь копія. Другі варыянт, мы можам давяраць ім пакуль. І гэта занадта быць добрым, каб быць праўдай. Давайте першы, просто копія. It's not the same, Joker. There's nothing here that was even part of the real Normandy. There's us. I have to take what I can get. The last 2 years sucked. You'll see. Even if an AI is spying on us, no way they'll invest this much just to screw us over. It'll be better than the old days. I hope so. I died. Yeah, such a downer. Отморенный диалог. Такой. Буде так же, як у старые деньки. Лепей, чим у старые деньки. Я сподіваюся, що так, тому що я помер. Я такий, блін, ти весь кайф обламав. Edie, we've got venting from the number 16 lithium heat sink. Yes, Shepard. О, ми можемо зарабансити шиї м'ясові. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? Твоє ім'я. Why are you named Edie? EDI is the phonetic pronunciation of EDI. That is an acronym for Enhanced Defense Intelligence. Enhanced Defense Intelligence, okay. Where are you? My core intelligence is housed in a quantum blue box located behind the medical bay. Okay. What do you do aboard the ship? I operate the ship's electronic and cyber warfare suites in combat. My reaction time is much faster than any organic. I collate the records of shipboard monitoring devices for the elusive man. I serve additional functions which are restricted at this time. Додаткові функції? Які? Restricted functions? Like what? I do not know. Some of my databases are sealed, some of my hardware is kept offline. I assume that when certain unknown conditions are met, those functions will be released to me. Окей, у яе няма доступу да ўсяго, што ў яе ёсць. Яно будзе дадзена, калі штосьці адбудзецца, яна сама не ведае, што. Так. The elusive man has monitoring devices on board? He has invested most of Cerberus's resources into the design and construction of this ship. He has an interest in monitoring our progress. Okay. Cyber warfare means things like viruses, right? In close-range ship-to-ship combat, I can sometimes break through the firewalls of an enemy's internal wireless network. Once I seize control of their systems, I can turn off gravity or air. I can disable weapons guidance or shields, or I can put their fusion plant in meltdown. On the defense, I manage Normandy's own suite of jammers, decoys, and internal firewalls.
Окей, яна дахляры робіць для калі у нас будзе, скажем так, вірусная кібератака карацей на нас. І сама можа праводзіць атакі на варожыя караблі, калі мы будзем дастаткова блізка. Sounds incredibly useful. Why isn't there someone like that on every warship? An organic operator cannot react quickly enough to changing circumstances or perform the necessary multitasking. This is a role that can only be filled by an artificial intelligence. Unfortunately, we are suspect. Well, it might have something to do with how an AI almost destroyed galactic civilization, just putting it out there. That's all for now. Logging you out, Shepard. Паўнавартасныя шыі забаронены ў гэтым сусвеце, наколькі памятаю, таму што тут ёсць прыклад геты. Геты гэта, скажем так, роботы, якіх зрабілі кварыянцы, вось гэта якія падарожнічаюць на сваіх караблях і носяць маскі, фільтры. Вось. Яны стварылі гетаў. Геты гэта літаральна роботы, якія проста выконваюць простыя задачы. Яны як Boston Dynamics, карацей, роботы. Але у іх ёсць адна асаблівасць. Чым больш гетаў паблізу, яны паміж сабой, скажем так, дзеляць мозг. Вось. Чым больш гетаў на адным месцы збіраецца, тым больш складаныя задачы яны могуць рабіць. Гэта было спецыяльна зроблена, каб яны, кварыянцы не вельмі так пладяцца вельмі актыўна, так? І яны вырашалі гэта, каб геты выконвалі любую складаную, такую простую і часам складаную працу. Такім чынам, ты можаш як бы адзін гент будзе дастаткова, каб проста пераносіць рэчы з аднаго месца на другое. А два геты могуць несці разам нейкую проста рэч, быць грузчыкамі, скажем так. 3-4 больш іх становіцца, яны могуць выконваць нейкую працу, скажем так, групы людзей. Вось, альбо кварыянцаў. У выніку, як бы, калі іх дастаткова шмат становіцца, то яны ў пэўны момант прабіліся і атрымалі сваё асабістае, скажем так, меркаванне. Вось, калі іх стала дастаткова шмат, і яны, іх дастаткова сабралося ў адным месцы. Вось, у выніку яны зараз выконваюць свае нейкія пажаданні і задачы. Яны нахрен захапілі ўсю тэрыторыю кварыянцаў. Вось, і таму кварыянцы вымушаны зараз падарожнічаць скрозь галактыку. Вось, і яны забралі сабе, поўнасцю заблакавалі гэтыя тэрыторыю для любой арганічнай жизни. То бок гэта поўнасцю тэрыторыя гетаў, арганіку яны не любяць, і ў выніку яны ідэальныя істоты, якія могуць стаць на бок рыпераў. І першая частка, у прынцыпе, наконт гэтага і разгортваецца, што геты як бы саюзнікі рыпераў. Масай задавілі, эфектам масы задавілі. I'm glad to have you on the team, Miss Chambers. Please, call me Kelly. Okay, Kelly. Anything else? Давай поразмовляем. Будем її романсити. I always have time for you, Commander. Як? How do you feel about being assigned to the Normandy? I was handpicked. Я шоў да галактычнай мапы, але не мог утрымацца. Выбачце. Камандар кахання ідзе па сваіх справах. Under your leadership, we can't fail. Don't worry. We'll defeat the Collectors. I trust you implicitly. The moment I met you, I knew I could close my eyes, fall back, and you'd be there. Так. Your trust is well placed, Kelly. I knew it would be. Thank you, Shepard. Anything else you'd like to talk about? Так. Чим ти займаєшся в углі? I'll keep you notified of any messages or appointments you might have. Окей. If any of the crew Як по has типу, important як business секретар. to discuss, I'll make sure you know. Isn't that the type of task better suited for a VI? Yes, but being До речі, паўнавартасныя шыі не дазволены, але ў іх ёсць свой, як бы, тып, не artificial intelligence, а віртуальны інтэлект. Вось, VI. І яны, Nintendo, VI. І, карацей, вось гэтай VI, яны якраз такі, вось гэтая штука на караблі у нас, якая усталявана, яна вельмі далёка заходзіць за мяжы VI. Віртуальны інтэлект, ён як бы імітуе выгляд паўнавартаснай, як бы, розума, але толькі імітацыя. Вось, яно не спрабуе, яно не мае ніякага выхаду, каб стаць паўнавартасна, зразумець сябе, альбо не мае сваіх думак. Вось, таму вось гэты розум на нашым караблі, ён трошкі пераходзіць мяжу ўжо нешта сярэдняе паміж шыі і VI.
вось, што ў прынцыпе хутчэй за ўсё было бы забаронена у альянса, але альянс як бы, ну, Цербер працуе без альянса самастойна. You make sure the crew's mental health is sound? Yes. I look for warning signs. I listen. It's not a full-time job, and it's most effective when done informally. We're lucky to have someone with your skills, Kelly. Thank you, Shepard. What else would you like to know? I better go. Okay. Так, добро. Maybe we'll talk later. Галактика. Выбору у нас хутчэй за ўсё не дадуць? Угу. Так. Набыть палево. Давайте набудем палево. Грошики наши на палево ушли. Ретранслятор Омега-4, праз які ніхто прайсці не можа. Я могу тут нешта зрабіць? Окей. Я памятаю, у другой частцы нейкая сістэма са сканаваннем тэрыторый ёсць. Я толькі не ўпэўнены, як гэта працуе. Так, там у нас няма ніякіх... ось сканаванне. Мы можам знаходзіць нейкія рэсурсы на гэтых планетах, нешта такое, і потым яны выкарыстаюцца яшчэ для чагосьці. В прынцыпе, гэта ўсё, што я памятаю. У нас тут шмат. Нешта блізка тут ёсць. Але ну, трошки ёсць. Іридіума, я так разумею. Я магу адправіць сюды? Так, давайте дрон туды. Не то, яка, блін, там шмат чагосьці. Давайте ўсё роўно засылаць. Нават і блізка нічога не бачу. Пустоватая планета. Там ёсць штосьці, але нешта... Мне дронаў шкада. Гэтак зондаў. Яны грошы каштуюць, наколькі памятаю. Можна планету ўжо пракручваць усё. Вось. Вось тут нешта ёсць. Сур'ёзнае месца, хоць якое. І тут яшчэ. Імператора гэта гаворка пра спасылачка на Дзюну альбо не? Таму што ў Дзюне ў сусвеце Дзюны таксама увогуле камп'ютары забаронены. Нават. Любыя вылічыцельныя сістэмы. На Ваху? Окей. Мне падаецца, Ваха гэта ў гэтым самым, як яна, у Дзюну забрала. Амаль 100% я ўпэўнены. Таму што, зноў жа, Вархаммер, ён як бы спрабуе ў такое сярэднявечча, як бы, касмічнае сярэднявечча. І Дзюна літаральна тое ж самае робіць. Так. Ну, добра. Купіце гэтую планету. Мы нешта падаследавалі яе, там нешта пазбіралі, але гэта ўсё не абавязкова было рабіць. Што гэта за планета? Тебе таксама? Ой, блин, давайте я не буду зараз гэтымі дронамі займацца, это не самы цікавы геймплей, калі шчыра. Тым больш, што я не ведаю, куды іх выкарыстаць. На гэтай Омега можна наняць архангела, ветэрана і прафесара. Я вам скажу адразу спойлеры. Прафесар гэта саларыянец, гэты, які новенькі будзе ў камандзе. Архангел гэта Ліара Цоні, якую мы ўжо ведаем яна з першай часткі. І ветэран гэта Гарус. Гэта я памятаю, я праходзіў і я памятаю, хто гэта такія, ну, каго мы тут сустрэнем. Таму да Гаруса тут, в прынцыпе, не той, каб мы далёка. Так, Омега, гэта астэроід у космосе. Металічны, ўжо апрацаваны астэроід. Так, мы абіраем, хто у нас пойдзе з намі. Выбар невялікі, калі шчыра. Таму што гэта літаральна у нас два персонажа зараз ёсць. Давайте пакуль не абіраць.
Ой, так. Є знешні вигляд, ну, некий... Не ведаю. Так, у нас новага. Мы можем дрона полепшить, але шчыра ў папярэднім бойцы дрон неяк несур'ёзна было. Давайте перагрузку возьмем яшчэ. Калі мы яе полепшым, то яна... Угу. Стан будзе павялічваць. Давайте ранг возьмем. 1. О, падпаліць яшчэ. Угу. Давайте возьмем гэта. Падпаліць супраць брані будзе эфектыўна. Перагрузка супраць электронікі шчытоў. І падпальванне, я так разумею, супраць брані і ўвогуле здароўя. Нам падыдзе. Так. У Джекаба выбар невялікі. Таго, што можна ўзяць у яе таксама. Нам мы можам. Я бы замяніў гэты пісталет, але насамрэч няма выбару сярод іх. Ну, у меня два іх зараз пісталета розных тыпаў. І ёсць арк-праджектар. Я не ведаю, што за ён. Давайте яго возьмем яшчэ з сабой. Welcome to Omega. You're new here, aren't you? Вось так выглядаюць саларіанцы. Мы аднаго такога шукаем. Oh, hello, Mocklin. I was just... Leave, Fargate. Now. Oh, of course, Mocklin. Whatever she wants. Blasted scavengers. Welcome to Omega, Shepard. You know who I am? Of course. We had you tagged the moment you entered the Terminus systems. You're not as subtle as you think. Arya wants to know what brings a dead Spectre to Omega. I suggest you go to Afterlife now and present yourself. Не, так это ж не сілуріанцы, гэта саларіанцы. Гэта іншае. Так. Але я жадаю ведаць, што прывяло мёртвага спектра на Омегу. Кэлская ідэ Afterlife. Добра. Afterlife now. Зараз. Ой, ё-моё. I'm receiving quarantine warnings about the slums where Dr. Morden Solus runs the clinic. Anticipate resistance at the transport station. I have also accessed messages between mercenary groups regarding plans to deal with the Archangel. There's a recruiting station at Afterlife that may have information on him. Ну, колькі я памятаю, Архангел гэта... А так то... Ой, ё-моё, у вас тут весело. Дапамагчы, вядома. Мы зараз. Мы дапамагаць. Yeah, that's me. You must be Commander Shepard. Hey, we have a galaxy to save. А чаму? Хто ти такий увогуле? Я його не пам'ятаю. My contacts told me we're picking up one man, not two. Batarian delinquent. Pissed off someone rich enough to hire me to go after him. And for my bring him in alive rates even. Please. I didn't do it. I said shut it. Okay. To leave me on a chase all over the systems. You should have known better. These people always run to Omega. Що треба буде з ним? I'm gonna turn him in for the bounty. Don't much care what happens after that. Окей. I assume you've been briefed. I've done my homework. Можна його прострелять? Пакуль нельзя. І он по типу буде з нами. Я тільки не пам'ятаю, каб у мене такий персонаж був. Я знову ж, я і не проходив, якби, другий Mass Effect. Може, я його з собою не брав ніде, там, і не пам'ятаю його. Увогуле не пам'ятаю, він вельми раптовний, як такий. О, ну, вітаю, перший чоловік у порті, і такий, ну, може долучитися до нас. What's your relationship with Cerberus? Easy. Cerberus is paying me a lot of money to help you on your mission. That's the long and short. Not many mercs would take a suicide mission for the pay. Most mercs don't get an offer like the one Cerberus sent me. This mission doesn't sound like good business, but your elusive man can move a lot of credits. Ну, добре, нехай долучається. We have a lot to do. That's what they tell me. I assume the elusive man told you about our arrangement. Ні, не казав. I guess he decided to leave that information out of the dossier. Good thing I asked.
Picked up a mission a little while back, just before I signed on with Cerberus. Thought you might be interested. You heard the name Vito Santiago? He's the head of the Blue Suns, runs the whole organization. Seems he recently captured an Eldfell Ashland refinery on Zoya and is using their workers for slave labor. The company wants it dealt with. Ну, добре, ми там люди у небезпеці, ми потрібно їх врятувати, нам потрібно їх врятувати. Get it out of the way so we can concentrate on being big goddamn heroes. Ну? I Він better мертвий? turn this thing in before it starts to stink. А йо-моє, він реально його Next time забив. you're ready to get some killing done. Дивись, я би врятував би, тільки опції у мене не той капшмат. Я навіть відмовитися не можу від такого персонажа, я так розумію. Ось. Короче, прикладно такое. Мы зараз находимся на астероиде. Так, тут есть клуб Afterlife. Вось он, літаральна перед нами. І дзесьці там яшчэ ўнутры, ну, дзесьці глыбока ў гэтым астэроідзе, ёсць карантынная зона, у якую нам патрэбна трампіць, каб выратаваць лекара, ну, доктара вось гэтага саларыянскага навукоўца. Ось, он даволі незвычайны. Плюс Гарус таксама дзесьці глыбока, але патрэбна яго, ну, мы павінны пайсці ў Afterlife перад тым, як усё гэта пойдзе далей. Так, зараз давайте перед тым, як у Afterlife бегчы, давайте паглядзім, што яшчэ тут ёсць. О, все, не отчиняемся? Отчиняемся. Пророк некий. Угу. Усіх людей потрібно забити. Судовно. Приватна резиденція зачинена. Ось, карантинна зона тут починається. Humans can't get the plague. Now let me get my stuff out before looters get it. This thing affects every other race out there. We're not taking chances. Nobody gets in until the plague has run its course. Так, мы не можем заходить. Я так разумею, это ад нас залежить, у яким порядку ми увогуле ўсё выконваем тут. Але я так разумею, Afterlife гэта першапачатковая рэч. So you're saying the slums are completely sealed off? Finally, a human that can hear. Yes, that's exactly what I'm saying. You can't keep me out. I'm gonna lose all my stuff. I'm doing you a favor, human. Їх усіх забіць? Я думаю, гэта ў варыянце злачынца мы будем страляць у каго толькі магчыма. I didn't think Omega had any kind of law enforcement. Who gave the order to quarantine the slums? Fresh off the transport, huh? Arya Tilok calls the shots around here. А тебе She's нам? got her little blue hands on every business in this district. And a plague is bad for business. She hired us to keep anyone from entering or leaving the quarantine zone. There's a Solarian named Morden Solus in the slums. I've got to get in there to find him. The doctor? Yeah, crazy bastard opened a clinic in the district. Ось він розказує про гэтага саларіанськага лекаря, який там знаходиться на той I території. hear Morden's trying to deal with the plague. I wish him luck. The area is Мгм. still locked. Я так разумею, што далей не прасунуся па гэтаму сюжэту, пакуль у Afterlife не пайду. Then go in and clean up. О, опція доступна толькі герою. Listen, Давайте you're stuck here скажем. until this quarantine is over. That could take weeks. What you really need is to get this problem solved right now. That's what I do. Solve problems. Let me in and I'll get this district straightened out. You think you can fix this? Why not? Quarantine is more to keep infected people in anyway. I'll radio ahead telling me. Окей, ми у карантинну зону зараз трапимо. But not them? You son of a bitch. You don't have a grenade launcher, lady. Get lost. Fortunately, humans are immune to the plague. Добре. Ми у бяспецы, бо мы людзі. Для нас там небяспекі няма. Гэтага хлопца новага прапаную пакуль не браць. Гэтага наёмніка. Бярэм тых, хто ёсць, з кім знаёмы. Так. Зэнгі бы не проста хаміў усім. Гэта нагадваю яшчэ, блін, да 10-го года выйшла гульня. Тады было
такі момант, калі ў асноўную спрабавалі ў кіношнасць і пры гэтым шмат такія механікі нават у РПГшках яны выкідываліся. Так. Здароўе, паляпшэнні розныя, пашкоджанне, ўзровень. Давайте вось гэты пул яго палепшым. І аператыўнік Цербера ёсць. Міранда. Это і зброя. Ёсць. Карацей, у выніку я замест таго, каб проста агледзець і пайсці ў Afterlife, мы у выніку накіраваліся ў гэты самы. У сектар, закрыты сектар, караціны. Мы зараз яго будзем рабіць. Магчыма, я і да Гаруса мог бы адразу пайсці, але вось, блин, так атрымалася, я ўжо на гэта пагадзіўся. Так. Добра, я ўжо гатовы быў страляць па ім. А чаму вы забарыкадзіраваліся з іншы бок і адстрэльвацца сабраліся? Там же нікога няма, там толькі выхад з тэрыторыі. Хлопцы, вы паразмаўляць не жадаеце? Не? Не жадаюць. Я кажу, што бала на Гаруса закидывала. Добра, дамовіліся. Давай я паспрабую выйсці. Калі мяне адсюль выпусціць зараз, то пойдзем да Гаруса. Я ведаю, куды мне прыкладна патрэбна прайсці, але мне падаецца, мне патрэбна ўзяць квест, а каб узяць квест, мне патрэбна трапіць у Afterlife і там выканаць квесты. Вось, і гэта ўсё не выглядае як справа на паўгадзіны. Не, я ўжо ўсё, я тут забарыкадыраваны. Пакуль я не вырашу праблему у гэтым самым у карантиннай зоне, я не выйду адсюль. Дарэчы, я захоўваюся невядома калі. Good luck in there. Blue Suns and Orchard shooting anything that moves. I see you, Shepard. Ну, дякую тобі велике. Nice shot. Enemy down. Guess they just left the dead in the streets. Burning corpses. Must be trying to keep the plague from spreading. Батарянець нейкі. Should have guessed. Bad enough you infect us with this plague. Now you lack the decency to even wait until I die before you come to steal my possessions. Тобі потрібна допомога. Тобі потрібно врятуватися. Get away from me, human. Your kind has done too much already. Your plague did this to me. Your faint pity is the final insult. Так. Ну я не жадаю допомоги. Is there anything I can do for you? Get away from me, human. Так, добра, я не могу гэта нічого пераканаць яго. Я шукаю Соларіанца. I need to find Morton Solus. Humans looking for the human sympathizer. I hope the Vorcha burned Morton and his clinic to the ground. I hope you... I hope... Damn it. Damn you. Can't... Блин, я не поспел. Ай, холера. Я не чекав. Зараз почекайте-ка. Я зараз загружуся. Там літаральна з'явилася просто... Як яна? Опція карацей дапамагчы. Яна тут каротенькія такія рэчы, взаимодейнічання. Так, атрад. І я тебе полепшу. Не? Ага. Мне нельга його полепшаць далей. Може яшчэ штосьці ёсць? А, у яе ёсць. Офіцер Цербера. Перагрузка, варп. Давайте вось гэты варп набудзем. І... Зноў жа офіцер Цербера. Good luck in there. Blue Suns and Orchard shooting anything that moves.
Бяжым да яго, зараз не придёбаць момант. А, ё-моё. Ай. Забыўся на гэтых хлопцаў. Мне падаецца, трэба захоўвацца перад кожнай размовай. Гэта самая добрая стратэгія. Must be trying to keep. Так, тобі потрібна допомога. Чекає соларіанця. Hey, Оп. stay with me. This won't cure the plague, but it might help a bit. Поспілі. Я тобі допомог, тому що я герой. It's what I do. I don't know if I can find a cure for this plague, but I'm gonna try. Your words sound sincere. Maybe it's the fever. But as you said, what have I to lose? What do you wish to know? When I find Morton, I'll tell him about Так. it. If he has a cure, I'll make Пусть sure someone прийде, gets it. допоможе тобі. Thank you. My time is running short, but at least you have given me a flicker of hope to brighten the darkness of my final hours. I don't want to die. Whatever Morton is, I will risk it if he can reach me. What makes Что не Morton так? worse than dying from the plague? The Blue Suns tried to press him for protection money. Мгм. Kill them, stun them with some kind of toxin, then gun them down. He's Окей. not just a doctor. Doctors don't execute people. Окей. Display the bodies. Там у нас трошки адбіты гэты самы. Карацей, гэты лекар, ён не просты лекар. І не просто так ён тут хаваецца, хутчэй за ўсё. Карацей, да яго дадзяўбалася мясцовая групоўка блакітнае сонца. Вось. Яны прыйшлі да яго. Ён, патрабавалі ад яго грошай за крышу. І ён за дах, карацей, плаціць, каб яны пакрывалі яго. У выніку ён узяў іх усіх атруціў нейкім таксінам, які паралізаваў іх, застрэліў іх, а потым выставіў іх трупы, каб да яго больш не саваліся. Тут ведаеш пра гэтую чуму. Why are you so convinced humans are behind this outbreak? The plague is too potent to be a naturally occurring virus. Airborne transmission across numerous species, near perfect mortality rate. It had to be created in a lab. And since humans are the only species not affected, there is only one logical conclusion. Aren't the Vorcha immune to the plague? What if they spread the virus so they could take over the district? Vorcha are immune to disease. A human-created plague wouldn't affect them. But if the Vorcha created the plague, why wouldn't it affect humans? Besides, the Vorcha aren't smart enough to make a virus like this. They're scavengers. Карацей, прыкладна такі расклад. Хтосьці выпусціў нейкую чуму, якая не працуе на толькі два віда. На людзей і на ворча. Ворча мясцовыя нейкія, я не ведаю, як племя, літаральна. Яны нейкія, не вельмі прасунутыя, я так разумею. І ў выніку ўсе вінавацяць людзей, таму што, а хто яшчэ, калі не людзі? Калі гэта было спецыяльна зроблена, задызайнена для таго, каб забіваць іншыя расы, то хутчэй за ўсё гэта зрабіць людзі, бо яны бы зрабілі так, каб іх і не забівала. Лагічна? Скажа нам усё пачалося, як звычайна. I need to find Morton Solus. He has a clinic on the far side of the district. He's taking... I was afraid to go to him before. He is dangerous, but perhaps he can help. Ладно. Goodbye, human. У нас 7 пунктаў героя яшчэ. До рэчы. Як у нас з пунктамі? У нас трошки вымалявалась трошки парагона. Не толькі каб супер шмат, але трошки ёсць. Ё-моё. Я не памятаю, як гэта працуе. Чекайте. Блин, треба прочитати ще раз.
Так, знайсці тое, што супадае з тым сегментам, які зверху указаны. Добра. Вось гэта супадае. Вось гэта супадае. Вось гэта супадае. Мне зверху злева паказана сегмент, які я павінен знайсці супадаючы. І знайсці, ось. Оп. Ага, гэта адчыняе дзверы, ё-моё. Я не помню, куды я іду. Я показываю увогуле ў іншым бок. Зламваю нешта, кудысьці іду. Куды я прыйду? Looks like he tried to claw his way out. No one wants to die trapped like an animal. Угу. Захаросли тут и померли. Консоль. Угу. Я не думали спочатку, что это просто у их, ну, звичайная хвороба, а не чума. Угу. Я навіть не ведаю, що це реально їх чума знайшла. Ты вельмі здаровым гучыш, хутчэй усё невядома яшчэ, хто першы заразіўся. Окей. Змрочненько у вас тут. Пайшлі адсюль. Так. Вот сюда идем. Лінька павінна быць дзесьці ў гэтым напрамку. Зноў жа, яны тут панаставілі розныя абароны, але я ж тут майстар-хакер. Оп, оп. І што вы мне зробіце? Я возьму і просто зайду. Зараз вызначыцца, што гэта туды, куды мне патрэбна, не? Сейф. Яшчэ мёртвы гэты батареянец. Угу. Цё, гэтае блакітнае сонца прыйшлі і запаялі яму дзверы. Он кажа, што я нават не быў захварэўшым. Угу. Толькі па выглядзе ўсё ж такі ён памёр хутчэй. Я не ўпэўнены, ён памёр з голаду. Он мог з голаду памерці тут. Так, там вораги ёсць, о, недалёка адсюль. Вось яна там. А ё-моё, мы ў бойку утрапілі. Ну ладно. Раз такая справа. Так, давайте им дрона туда закинем. Боевого. Минус. Яшчэ застаўся хтосьці? Падарунчык. Так, мне пакуль падабаецца гэты дрон. А ё-моё. Таму што, ў прынцыпе, я
магу ўзяць і проста дастаць ворагаў, якія схаваліся там вось за абаронай нейкай, хоп, і дрону туды. І ён ужо там, і яны з ім змагаюцца. Ужо заняты зусім не мною. Так, трошки патронаў. Я яго проста ніжэй за пояс расстраляў, дык можа яму спадабалася. Мы пра гэта не даведаемся ніколі. Я же гэта камандзір кахання. Я ж не магу боль наносіць. Так. А ёсць тут... О, ёсць. Не просто так прыйшоў. А то я уже пачаў хвалявацца. Там падаецца, блин. Столькі, што цікава, у мяне няма ж мапы, так? Мапа мне недаступна, бачыце? То бок я на тэрыторыі, у якой я не ведаю мапы, а тут у розныя бакі ідзе адгалінванне розныя. Я нават не ўпэўнены, куды мне не патрэбна ісці. Я ж заўсёды шукаю, куды мне не патрэбна ісці. Камандоры. Каманданты? Каманданты каханку? Так, мне показывает, что мне сюда не патрэбна. Надеюсь, что так и есть. Я бачу, як вы там сховаліся. У мяне не здзівіце. А ё-моё. Вітаю. Як у вас тут справа? Хто такі? Так. Навошта ім шукаць вас? We didn't do anything. Pretty much every non-human in the district wants us dead. They think we caused the plague. Humans aren't getting sick, and that's all the evidence they need. God knows how many of us they've already killed. They should be looking at the Vorcha, not us. Ever since the plague hit, they've been taking over Blue Sun's territory. Так, добра, што вы ведаеце пра гэтую чуму? Tell me about the plague. When did it start? The first cases cropped up about 2 weeks ago. Nobody paid much attention. 2 гады гэтая чума распаўсюджвалася. But it spreads fast. 3 days after the first outbreak, there were over 50 known cases. That's when everyone noticed humans weren't getting sick. Then the quarantine came down and everything went to hell. Як распаўсюджваецца? Any idea how the victims contracted it? Not sure. Probably airborne. А, 2 тыдні? Я нешта 2 гады неправильно прочитал. The plague kept spreading. Now they just gun victims down and burn the bodies in the streets. Doesn't seem to be helping though. People are dying by the dozens. Ну, давайте про You said Ворча. the Vorcha moved in just after the plague hit? Right after the district was quarantined. Vorcha are immune to diseases, so they're not getting sick. Not sure where they came from. Never saw many Vorcha around before. Sure seemed like they were ready for this. Only nobody thinks the Vorcha are smart enough to create a virus like this. The Blue Suns need someone else to blame. Like us. Ідея зараз You said гэтай the Vorcha Ворча. were taking over Blue Sun's territory? Trying to. The Blue Suns don't go down easy. The plague softened them up, but they still have enough firepower to hold some of their turf. The Turians are getting pushed back. The deeper you go into the district, the more Vorcha you'll see. Unless they see you first. Окей, I добре. need to find Morden Solus. Oh yeah, him. He's got a clinic on the other side of the district. Heard he's taking in refugees now. Trying to help plague victims. Offering protection from the Suns and the Vorcha. Sure. A doctor with military-grade mechs helping people for free. On Omega, grow up. Карацей, лекар гэты прапануе прытулак для тых, хто пастрадаў ад чумы. І сказаў, што будзе абараняць іх і ад Ворча, і ад блакітных сонцаў. Адзінае, што я не памятаю характар гэтага саларыянца. Я не ўпэўнены, што ён можа там і маньяк які.
Так, вы повинны пойти в клинику. Вы не доверяете Мордену? Sounds like you don't think much of the doctor in his clinic. The Vorcha tried to muscle in. He gunned them down. Just like that. Pop, pop, pop. Didn't even use his mechs. Then the Blue Suns heard he was sheltering humans and they went to burn down the clinic. He killed them too. Then he went inside and got back to work. He's cold. Must be Solarian Special Forces or something. Ён хутчэй за ўсё з спецатрадаў соларіанцаў, карацей, суперагент. Так, вы повинны ісці ў You клініку. can't stay trapped in this apartment. If you get to Morden's, you might at least survive until the quarantine ends. Are you nuts? We'd never make it. The streets are crawling with Blue Suns and Vorcha. We don't even have pistols. Besides, I'm not risking my life on a rumor that some Solarian might offer me sanctuary. Угу. Я допомогу вам тут добраться. Мы же герой, правильно? I know you're scared, but your only hope is to get to Morden's clinic. I'm going to be under fire from the Blue Suns and the Vorcha, so I can't take you with me. But I promise you this. I'll do what I can to leave a safe path for you to follow me. It's risky, but I think it's your only chance. Okay, you're right. We'll never make it if we stay here. We have to try. We'll wait here for a while and give you time to clear the way. Then we'll head for Morden's clinic, if we're lucky. Ну, добре, што не патрэбна будзе суправадзіць. То бок, яны проста... Я буду прабівацца да лекара ў любым выпадку, яны проста пачакаюць і потым пайдуць па, ну, напрамку клінікі, бо хутчэй за ўсё шлях будзе ў гэты момант расчышчаны. Так, а ў мяне атрымліваецца, што... А, вось сюды я і павінен ісці. This is valuable. Оп. Доследование. Ну, що ворогов? А, я тут розбираюсь поміж собою. Так. Скільки вас там? Это вось гэтыя хлопцы? Ворча. Або ты, якія стреляют? Чи все и то, и другое? Давайте им дрона туда отправим. Так. Я занадто далеко, мне подается. Ось той хлопец. Мы его подпалим. Оп. Добро. Еще один достался. Полетел. Прохожу. Давай. Я не ведаю, куда я иду. Широ. Я прыкладну напрамку клиники иду. Куда мне сказали? Так. Я могу его подпалить? Могу. И вот этим хлопцам мы дадим яшчэ і дрона. Мне нават один из пистолетов кончился, настолько все дивно. Есть. Ну что я роблю? Кто вы такие? Так. Где пытается все? Так. Гульня. У тебя шмат вариантов, куда ісці, а я не веду, где я. Мне бы мапу. До речі, ось чим мяне трошки адштурхнула другая Mass Effect ад першай, калі я пачаў яе гуляць. Гэта у першы Mass Effect вы адпраўляецеся кудысьці на невядомыя нейкія планеты, там нейкія краявіды, што-небудзь светлае. Тут жа, блин, першая планета, і ты в нейкія падзямеллі ідзеш, нейкае ўсё гэтае самае бескаляровае, незразумелае. Трошки быў перапад такі даволі моцны. Мапа для лохаў. Ну, вось для мяне. Так.
Я не ўпэўнены, што я да канца гэтую планету зрабіў. Вы хто такія? Лутары. Hey, what did I say? We found this stuff. It's ours. Ah, forget it. Nothing but junk in here. This place is worse than the last one. Ви What хто are you doing такія? in this apartment? Did you kill that Turian? What, the guy on the floor? Nah, the plague took care of him. We're just here to take a full accounting of all his worldly possessions. Так. Ну, яны лутары, калі б я мог пасадзіць у турму, то я бы мог, але я ж не магу. Мне не падабаюцца Stealing from лутары. the dead. That's pretty low. What's the big deal? It's not like they're gonna miss anything. We're just showing a little entrepreneurial spirit. The plague doesn't affect humans, so we might as well cash in. Besides, if we don't take this stuff, the Vorcha or Blue Suns will. Better us than them, right? Я ждаю, каб ви спинілися. No more looting. Oh, what? You gonna shoot us? А мы герой, таму не, але хтосьці гэта зробіць. This plague won't last forever. When the Blue Suns come back, they won't like you looting in their territory. Yeah, well, maybe they won't find out. It's not like there's any witnesses alive to tell them. Are some dead Tyrian's trinkets and a handful of credits worth that risk? We just wanted to make a bit of quick cash. But when you put it like that, doesn't sound like such a good idea. Мы іх пераканалі. Found anything Окей. valuable anyway. Я сабе складана гэта уяўляю ў рэальнасці, што чалавек такі, які лутае трупы такія, ну, блін, слухай, ну ты маеш рацыю. Я шукаю Do тут you know a кагосьці. Solarian named Morton Solus? Yeah, I know him. Got a clinic right around the corner. Take plenty of ammo if you go that way. It's crawling with Blue Suns and Vorcha. Угу. Окей. Добре. We need to get going. Yeah, sure. We'll just stay here for a while. Get some rest. Don't worry, you made your point. We ain't gonna steal nothing. Окей, домовилися. Давайте наступну рэч зробім. Я буду зараз скончваць, мы ўжо засядзеліся, але перад тым, як я скончу, мы на аўторак ральнём зноў на нашай рулетцы і паглядзім, будзем гуляць у штосьці са спіса галасавання ў аўторак. Зараз я пагляджу, збяру нам наш гэты спіс. Я літаральна зараз іду у наш спіс лідараў, забіраю спецыяльна даныя для галасавання. Зараз для вас пакажу яшчэ рулетку гэтую. Так. Вы зараз я пабачыце праз момант. Ёсць. Перад вами. Якая ідэя для тых, хто не ведае? У нас ёсць... Так, не тое. У нас ёсць галасаванне, на якім мы вырашаем, што мы гуляем у пятніцу. То бок, напрыклад, сёння мы гулялі ў тое, што было абрана за тыдзень. Але спіс пакрыху становіцца даволі вялікім, і плюс час ад часу хочацца даць магчымасць гульням, якія не ў самым топе, але проста даць ім магчымасць. То бок мы ўсё роўна будзем гуляць хутчэй за ўсё ў тое, на што нагаласавалі больш за ўсё. І таму мы робім наступнае. Мы бярэм наш спіс, дададзім да яго... Ой, не тое. Не тое націсну. Вось. Чаму вага? Вага не залічылася. Так, добра. Пачысцім усё. І зноў дададзім па новай. Вось. У гэтым зараз выбары. У нас знаходзяцца тыя гульні, якія знаходзяцца вышэй у спісе, у залежнасці ад таго, як шмат на іх пунктаў было дададзена. На жаль, ужо тое, што зараз прыляцела 500 на героя 3 Armageddon за Conflux. На жаль, яны ўжо не трапяць, бо я забраў ужо даныя. Вось, я выключу з гэтага спіса толькі тое, што немагчыма будзе падрыхтаваць да другога, да аўторка. Альбо тое, што, ну, скажем так, незразумела, што з гэтым рабіць, так? Гэта хутчэй, каб выключыць гульню. Напрыклад, Менск нам не патрэбны, таму што ўвогуле, я думаю, яго прыбраць. На стрым не набярэцца. У нас ёсць яшчэ анекдот, з якім невядома, што рабіць. Як перакладаць гульню стрым, гэта, зноў жа, я жадаю сабе нейкую гульню абраць, каб пагуляцца. Капныя варыянты таксама выпадаюць, на жаль, таму што для іх патрэбна падрыхтоўка. Увесь стрым усе мяўкай таксама гэта браць не зможам нічога з гэтым. Дон Стар з Рэганай зноў жа гэта у нас каап, таму падрыхтоўка такая хуткая проста так не спрацуе. Дайся для Юкамаса гэта у нас увогуле не пункт для галасавання. У прынцыпе, вось Дайся малатка туды жа ідуць, котлеткі туды жа.
І мне падаецца ўсё. У выніку у нас ёсць спіс, у якім больш верагоднасць перамагчы ў гульні, якія ў топе, таму што на іх больш балаў закінута, але гульні, якія зараз будзе магчымасць нават для гульні, якія не ў топе, для іх ўсё роўна ёсць верагоднасць перамагчы. Ну што, круцім, глядзім, на што мы будзем гуляць у аўторак. Гуляць у аўторак мы... Зараз яно цішэй стане скончыцца. Мы гуляць у аўторак, мы будзем у Chicken Police. Я спадзяюся, было не занадта глосна, мне падаецца, я не падбалансаваў. Ну, выглядае не так дрэнна, як магло бы быць. Будзем гуляць у Chicken Police. У Chicken Police, нагадаю, каб вы разумелі, у яе было... Chicken... Ну, в прынцыпе, вось гэта для пошуку. У яе 15600. Што не топ, але ўсё роўна даволі шмат балаў. Гук быў нармалёвы, цудоўна. Вось, будзем гуляць у Chicken Police. Нягледзячы на тое, што за яе даўно не галасавалі, у яе быў шанец перамагчы, і яна яго атрымала. Так, давайте я тады яе зараз жа адзначу у наш як пераможцу сёння. Адзначаю як пераможцу. Так, ёсць Chicken Police. Chicken Police. Перамагае яна з 15600. І я выстаўлю сённяшнюю дату, каб не забыцца потым, каб мне было рэферэнс. Так. Ёсць. Захоўваю гэтую справу. Ёсць. Атрымалася. Дык вось. Зараз мы на гэтым скончылі. У аўторак мы будзем гуляць у Chicken Police. Пакуль ва што мы будзем гуляць у панядзелак, не вызначана зусім. Там паглядзім. А я вас зараз буду перадаваць далей. Так. Хто у нас што робіць? У нас зараз... Дзе там мой Twitch? Што калі прапусціць чалавек, які клаў на яе балы. У прынцыпе, гэта адзіны мінус гэтага галасавання. Такое магчыма. Але ж, зноў жа, я пакуль галасаванне гэта праводжу рулетку ў дзень, калі мы, у прынцыпе, пятнічныя стрымы і праводзім. Некалькі хвілін назад гэта было ўжо пасля таго, як я абвясціў аб тым, што я буду закідваць у рулетку. Ну і плюс ёсць запісы на Ютубе. Так, глядзім. У нас зараз Тодзі гуляе ў Візач, гэта хорар, Шаграэль у кінавечары Індыяна Джонса, Ватафака гуляе ў Сквад, Бел Эш у Індыяны Джонсе, Найн Рэвенс малюе, робіць далей анімацыю, Дед Максім гуляе ў Сноуранер, а Слэшер гуляе ў Project TV. Давайте я сёння да Деда Максіма ў Сноуранер перадам. Вось, як прапанаваў Паўлік. Вось, дзе там наш рэйд? А ён рыхтаваўся, што гульня будзе ў пятніцу, а тут баланс у панядзелак. Ну, гэта новая штука, таму гэта нармальна, што не ўсе будуць ведаць, як гэта працуе. Гэта нармальна. Я нічога з гэтым не магу зрабіць. Вось. Пойдзем сёння да Деда Максіма. Пабачымся з вамі у панядзелак. Я пакуль не ўпэўнены, што буду страміць. Стрыміць у яго, ўжо будзем арыентавацца па сітуацыі. Хутчэй за ўсё буду ў панядзелак і вырашаць. Добрага вам вечара і пабачымся. Нешта рэйд у мяне не збіраецца. Нешта прабагавала. Ён літаральна збіраецца невядома колькі. Твіч, ты што робіш? Я не ведаю, мне не паказвае, што рэйд адпраўляецца. Але ранейкая. Таймер ідзе, але ж я нічога не магу з ім зрабіць. У мяне заўсёды ёсць кнопка яшчэ, як адправіць рэйд далей.
Каб я перадумаў, я не магу яго адмяніць ужо. Ён ужо ідзе, просто ідзе. Таму нічога я з гэтым не зраблю. У мяне літаральна інтэрфейс просто як павіс. Так што просто по таймеру адправіць. Ну я не магу уже нічога зрабіць. Ну і тым больш заходзіў Паўлік, прапанаваў на дзеда Максіма раней. Такое не часта адбываецца.